Вітаю ўсіх. Вітаю ўсіх. Не здзіўляйцеся, што экран чорны, ні халеры няма. Гэта нармальна ўсё. На экране адбываецца канкрэтна тое, што я жадаў. Я, скажем так, таму што, ну, дам людзям трошкі падсабрацца, таму што ёсць такая ў гульні праблема. Сёння мы гуляем зусім незвычайную гульню для мяне. Яна пабіла ўсе магчымыя рэкорды па даўжыні сваёй падрыхтоўкі. Мой асабісты рэкорд. Гульня Warcraft Adventures. Поўная назва The Lord of the Clans. По-моему, так называецца. І асабістасць гульні ў тым, што яна ніколі не выйшла. Чорны экран, усё ў парадку, не бянтэжцеся, усё на месцы. Вітаю, Рэгана. Дык вось, гульня ніколі не выходзіла. І паставіў віртуалку, ну, без віртуалкі абышлося, дзякуй богу. Я паспрабаваў яшчэ некалькі версій і знайшоў версію, якая гэта самая найлепшая версія. Але ў яе ёсць адзін нюанс. 3 гадзіны чорнага экрана. Не, ўсё будзе нармальна. Я проста не запускаю гульню, таму што канкрэтна ў гэтай зборцы няма галоўнага меню. Усе зборкі, якія я дагэтуль збіраў, у іх было галоўнае меню. У гэтай усё цудоўна. Там, ну, па тыпу, кожнай версіі, якую я спампоўваў, былі свае праблемы. І шчыра, адсутнасць галоўнага меню — гэта найменшая з маіх праблемаў. У выніку, калі я зараз запушу гульню, яна адразу будзе, па ідзеі, анімацыя, якая уводзіць нас у падзеі гульні. Гэта вельмі важная катсцэна, якая, у прынцыпе, матывацыю нашу тлумачыць. Ну, тыпу, галоўнага героя, орка у сусвеце Варкрафта, які апынуўся на баку Альянса і быў выгадаваны нават Альянсам. Вось, нават лордам, забыўся, як яго клічуць. Карацей, чалавекам, які паспрабаваў зрабіць машыну для забойств, скажам так, з гэтага орка. Ну і што з гэтага атрымліваецца, гэта таксама будзе ў катсцэне. Гэта я ўсё расказваю падзеі катсцэны. Яна даволі доўгая. Вось, зараз я буду яе запускаць. Як вы бачыце, у мяне катэгорыі няма. Гульня ніколі не выходзіла, яна павінна была выйсці ў 98-м годзе, але была адменена літаральна за некалькі тыдняў да свайго рэлізу. І ніколі ў выніку не выйшла. Яна не прайшла ўнутраную праверку якасці Blizzard. Тады гэта была вельмі актуальная штука. Зараз ужо па тыпу, ну, Blizzard, я не ведаю, наколькі, ну, яны такое выпускаюць, што час ад часу, што, як бы, я не ведаю, чаканні, скажем так, у іх значна панізіліся, на мой погляд. Ладно, так, зараз пачынаю ўжо гэты самы. Я буду вам расказваць, што ў мяне на экране. Не, запускаем гульню, паехалі. Павінна захапіцца. Years have passed since Blackmoor found the young Orkling. 3 great wars between the human alliance and the Orcish invaders have laid waste to the once proud realms of Azeroth. Secretly raising the Orkling within the confines of his prison fortress, Durnhold, Blackmoor planned to mold the Orkling into the perfect warrior. A warrior conditioned to human thinking, but with all the savagery of an Orcish heart. With such a creature under his control, Blackmoor hoped to manipulate the Orcish horde and use it to seize control over the human nations of Azeroth. Thrall, have I taught you nothing in all these years? Are you not to stand when your betters enter the room? So, Thrall,
What have you learned today? Only that I live to serve you and the Alliance, Lord Blackmore. A wise response. You are learning. Indeed, you've learned much of the world, Thrall, yet you've never stepped outside the prison's walls. Perhaps the time has come to make better use of you. Follow me, Thrall. There's something I'd like to show you. Do you know what this is, Thrall? It is an orc, like yourself. And what are orcs, Thrall? They are the enemies of the Alliance, Lord Blackmore. Very good, Thrall. And what do we do with enemies of the Alliance? We destroy them, so that they may no longer pose a threat to the Alliance. Then deal with this wretch as it deserves. I can't do it. You will do it. It's a pity. All these years of training and conditioning gone to waste. I could have achieved so much. I should have remembered that after all, you are just an animal. Take this one to the dungeons. His execution shall commence at first light. And bring someone in here to clean up this mess. Ось, ми нарешті переходимо у геймплей, але зараз я ще... Lieutenant is having me executed at dawn. There's got to be some way to get out of this cell. Короткий переказ катсцени. If I don't escape soon, він все I'll ще be підтягує. about a foot shorter. Так ось, агульно, давайте короткий переказ, так? Тих, хто пропустив катсцену, альбо не ўсё пачуў, альбо разабраў. Па падзеях была бойка паміж оркамі, оркі таксама паміж сабой час ад часу б'юцца, і лорд не Праудмур, ён Блэкмор, ось, по-моему, я ўсё вылетело з галавы, я толькі што чуў літаральна хвіліну за яго імя, і яно вылетело мне з галавы. Дык вось, ён у выніку падабраў пасля оркі там паміж сабой пабіліся, і ў выніку дзіцё засталося. І клан у іх, па-моему, чорнага воўка, нешта такое. Так? Альбо белага воўка, не ўпэўнены даклад, там ваўчок, по-моему, на клане. Дык вось. Нешта я схаваўся, давайте сюды выйду. Гэтага дзіцёнка, орка, яго падабраў у выніку гэты лорд і вырасціў з яго, рыхтаваў якраз такі машыну для забойстваў такой, як я ўжо казаў. Сэнс быў такі, што ён ідэальнага ваяра збіраўся зрабіць. То бок орка, які моцны і агрэсіўнасць і моц орка пры гэтым з інтэлектам чалавека. Тыпу, навучыць орка ваеннаму майстэрству якраз такі альянса. Вось, і ў выніку як бы сумясціць гэтыя два бакі і ў выніку як бы атрымаць сабе ідэальнага ваяра. Калі ён паспрабаваў падспытаць яго, ён прапагандай альянсаўская яго прамыў і паспрабаваў загадаць яму, каб ён забіў як бы іншага орка. У выніку ён не пагадзіўся. Ён, наколькі я ведаю, ён уціхую вучыўся насамрэч яшчэ іншым рэчам. Вось, і вось нашага орка кідаюць у вязніцу, і ён, па яму патрэбна выбрацца. Вось, і гэта наша гісторыя і пачынаецца. У яго галава ў кратах не закрасненая, можа быць, так вельмі трэба быць асцярожным. Графіка мне нагадуе дыснеевскіх медзядзяўкамі. Графіка, так, як вы заўважылі, там некаторымі момантамі, нагадваю, гэта яшчэ і палепшаная версія, наколькі я ведаю. Я не ўпэўнены, карацей, глядзіце, кожная зборка гэтай гульні, якую вы знойдзеце ў інтэрнэце, яна будзе пірацкай, так? Кожная з іх унікальна. Няма як бы зборкі, якая, скажем так, афіцыйная, няма кананічнай зборкі. Сама гульня не з'яўляецца канонам,
і сюжэт яе не з'яўляецца канонам. Гэта вельмі важна, таму што мы гуляем за трала, тыя, хто ведаюць. Вось. І зараз ідзе трэцяя вайна оркаў з людзьмі, і вось якраз такі трал у нас атрымліваецца вырашчаны людзьмі у вязніцы у лорда гэтага. Ён потым, гэты персанаж, ён стане прататыпам для трала у трэцім Варкрафце, то бок, ну, не звязвайце, гэта не адзін і той же персанаж, таму што падзея не кананічная, так? Вось, але, скажем так, аснова яго перадгісторыя, ўсё ж такі, скажем так, ён стаў прататыпам для падзей вось якраз такі гэтага самага трэцяга Варкрафта, кнігі і нават фільма. Трорст Сентрайна? Не, там трошки іншае, трошки па-іншаму ўсё зроблена. Ось, вітаю, Хедхампер. А ўсё, што атрымалася, пашчасціла. Ну, пашчасціла, але ўсё роўна гэтая гульня пабіла рэкорд па даўжыні налад сябе. Гэта пакуль рэкордная колькасць часу, якога я выдаў. Учора яшчэ 10-2 гадзіны я наладжваў, і гэта зборка з ёй пашчасціла. Мне проста пашчасціла са зборкай, таму што канкрэтна гэта, каб вы разумелі, кожная зборка, якая была дагэтуль, альбо яна міргала бясконца і завісала, альбо паказвала зялёны экран, гэта ў гульне, калі ты гуляеш, гэта без захопу, альбо яна у катсцэнах прападалі гукі, альбо гукі завісалі ўвогуле, альбо гульня крашылася пасля проста кліка дзе-небудзь. Гэта я перапрабаваў прыкладна 15 зборак. Большасць са зборак нават не запусціліся, большасць. Вось, пра захоп я ўжо маўчу. Тая, якая захоплівалася, гэта першая, якая адначасова і катсцэне нічога не адвалілася. Катсцэна ёсць увогуле, то бок мы не пачынаем у вязніцы адразу. Не гэты самыя, і анімацыі працуюць, і як бы нічога не разваліваецца, і яшчэ і захоп працуе. Вось, так што, як бы, ну, віншую, карацей. Гэта проста Хедхампер, проста пашчасціла, вельмі пашчасціла. Я не спадзяваўся, што ўжо нават, што я штосьці змагу зрабіць. Я ўжо збіраўся, я маральна накіраваўся учора ў віртуалку ставіць, таму што, ну, іншага варыянта я ўжо не бачыў проста, таму што я не ведаў проста, што мне рабіць з гэтым. Ось. Warcraft ад LucasArts. Не, ну яна ўсё яшчэ блізардаўская. Але візуальна яна такая вельмі штосьці ёсць. Старая шкрапета. Не сіні экран, не чорная, зялёны, або за оркам. Ну, самае то, што патрэбна. А што я павінен... А што, я магу яго падабраць? Ну, каб вы разумелі, ёсць такая верагоднасць, што можам не прайсці ўсё роўна гульню. Таму што яна можа проста не працаваць. А што я павінен зрабіць, каб я мог узаемадзейнічаць? У мяне не узаемадзейнічае ні з чым. Магчыма... ну, у гэтай версіі адзінае, што я заўважыў праблемнае, гэта тое, што няма галоўнага меню, але гэта не вельмі праблема. Верыце, што мяне зараз пужае? Я на што не націскаю, нічога не адбываецца. То бок ён ходзіць па пакою, ну... Узаемадзеяння ніякага быццам бы няма. It won't do anything. Окей. Ну, хотя бы такое взаимодействие есть. If it's the last thing I do. I'm obsessing, aren't I? Блин, реплік хапаю. А чаму ўзаемадзеянне не працуе? Я павінен нешта націснуць асабістае. Просто, ну, на мышы кнопкі як бы скончыліся, каб вы разумелі. Усе кнопкі скончыліся. Вось, усё. Зразумеў. Націснуць і затрымаць. Паглядзець, паразмаўляць, так? Альбо паесці, не ведаю. No. It tasted just fine the first time. Ён уже спрабаваў там. Добра. Усё знайшоў. Заціснуць кнопку, I'm not так. hungry for that. У нейкай зборцы проста гэта было проста гэта самае, ну, націснуць. То бок ты у адной зборцы дакладна было проста, ну, націскаеш і Looks ўсё нормально. pretty sturdy. Гэта даволі устойлівая, шукаем, як хацелі выбрацца. Nasty. Very nasty. Опа, пацучок. Що ти там робиш? Окей. Скример у нас був. Мауклівий.
I see nothing special. Что на граффити написано? Гэта, I see типу... nothing special. Окей. Добре. У нас є шкарпета. Давайте шкарпету сюди It поставимо. won't do anything. Правда? Да, правда. If it's the last thing I do. Не, мені потрібно що-небудь ще за взаємодіяння. А, я можу оглядіти предмети в інвентарі, добре. Someone's missing left sock. У когось нема шкарпети. It won't do anything. Добре. The sock smells bad enough already. Ну, як скажеш, як скажеш. Дык вось, карацей, падзеі з таго, што хоць яны не кананічныя, але сталі асновай потым, таму што трал, наколькі памятаю, гэта ўзгадваецца ў трэцім варкрафце, што яго не ўсе оркі паважаюць з таго, што ён вырас сярод людзей. Вось такое, по-моему, у трала было такое. Вы бачыце мяне, я шчыра, я не памятаю вось гэтай... Я раней вельмі... Мне цікавы быў лор Варкрафта, але зараз у мяне ўсё настолькі размытае, плюс яшчэ некаторыя штукі кананічныя, некананічныя сталі. Вось, я зараз не ўпэўнены, які расклад зараз у лоры Варкрафта канкрэтна з тралам, вось, і хто ён там каму прыходзіўся, таму што... Там нешта змянялі з гэтым, я памятаю. Могу помыляться. Так, и в принципе, вы ведаете, что? Я не бачу кропок взаимодействия больше никаких. Так, ну, шкарпету на замок я не вельмі бачу, який сенс. Але давайте. That won't work. I'm positive this won't work. Добре. Калі гэта не працуе... Шкарпету, мне падаецца, мы на ўсё ўжо выкарысталі. This just ain't working. Но я не здзіўлены. І ў дзюрку подсучаную. Nah. Это нельга нічога That зрабіць, мы can't можам... taste good. Ну і калі мы зазіраем, нас просто подсушок пужае. Вось і ўсё. Окей, ладно. А як жа выбрацца? 100% дзесьці знаходзіцца яшчэ кнопка месцавае ўзаемадзеяння, вось гэтая вядомая. Так, можна на трупе на самім. Nasty. Very nasty. Нейкая дзюрка ў зямлі, напрыклад, альбо нешта такое. Давайте дверь попробуем выломать просто. Опа, почекайте-ка, вось камень выпал. Это было трохи нечакано, ладно. What's all the noise, you overgrown maggot? Ooh, feeling a little restless before the big show, slave. Well, it's understandable, you being a guest of honor and all. But until they come for you... Quiet! Нервовый які, а? Just relax. Before the hour's up, you'll have a great weight off your shoulders. Your head! Маньячило таки. Oh, we're taking bets on which way your head will roll. Do me a favor, mate. Pull to the right a bit, would you? Он реально маниакальный. Мы заб'ем яго шкарпетай. Ну, тэарэтычна, шкарпета і камень цудоўная булава. Бачите? Кажу, ну. Так, дверь выбили. Ириатина. Ну шо, давайте по-скорому весь процесс. I don't Просто like голову the looks засунем. of this. Есть их это не Yeah. треба. Мы ведаем, што той чел справа. А, гэта яшчэ одна. Так, гэта ж яшчэ одна клетка.
The stones are higher there, but not high enough for me to reach the window. Давайте залезем трошки вышей. Во. Неблаго. Зараз позбираем тут усё. Ставим сюды. Платформу себе подсадить. Оп. У окенце що у нас? Stonework around the window is cracked and brittle. Блін, а можна поглядіти, що? А, то бок ён пашкоджана, караце, окенца. Мы можем паспрабаваць зноў жа нашим агрэгатам? Не? Не збіраецца. Пацука возьмем з сабой? Не, ён сам па сабе неблага бавіць час. Так. Я не ведаю. Выколупать. Добро, It's неблага. loose, but I could do more damage with my bare hands. Давайте тады, ну руками давай тады ўжо. Раз таки малайчынка. Цудоўна, выбираемся. Час для побегу. This doesn't look good. Так, з вязенцем мы падвыбраліся. Мы можам... Я магу гэтым скарыстацца, не? То бок, ну, калі я просто паспрабую прайсці тут, мяне заўважыць, правильно? Блин, трэба было захавацца. Oh, see what? You seeing things again? I can smell a dwarf spirit on your breath from here. Добро. Yeah, well, everyone's got to be good at something, right? I seen what I seen. Ну, добро. Мы з гэтым ні халеры не зробім. Давайте захаваемся. А то мало ли у гульні ёсць гэтыя імгненныя смерці, я не ведаю. Так. Угу. Щоб такого зробити? I don't feel like cleaning right now. О, можна на сябе апранаць. А што я магу? Ooh, I'm not gonna waste this. Мы можам... А мы можам замаскіравацца неяк? Было бы файна. Типу, каб яны падумалі, што я ахоўнік просто яшчэ адзін. Акенца якое. Nah. Яно, з ім That можна won't ўзаемадзейнічаць. Так што я жадаю гэтае самае, неяк паўзаемадзейнічаць, правильно? I'm positive this won't work. Добра. Ну, тады. Давайте захаваемся, паспрабуем у правыя дзверы, вось сюды. Лесвіца, можна ўзаемадзейнічаць. Угу. Што калі я вось гэта зраблю? Там ёсць I лужа? don't wanna mop that up. Добра. Цікава. Лужу просто, я подумал, ну лужу проберу просто, и все нормально. Так, двери, лесвица. Что мы с лесвицей можем зрабіць? Было бы добра, можа быть, нейкую... О, чекайте-ка, у нас же там вельми туалет брудный, так? Оп. Глядите, что придумал. Брудный моб. Не ведаю, пакуль до конца не ведаю, что я придумал, на самом деле, я придумал нешта, але... Зрабіць так, каб ён паслізнуўся, карацей. Так, і зараз патрэбна зрабіць нешта, што прыцягне яго ўвагу. У папярэдні раз гэта вось гэтыя дзверы я... Во, трос. I said quiet, animal! Оба! Quiet. Now I get it. Добра. Можем обрать его. Ладно. He's really out cold. Ты можешь рэчы з яго сабраць? Кінжал, добра. Такая ніякая зброя.
Я просто, ну, ідея була переапрануться. Моя He's really out першопочаткова. cold. Давайте тады... Угу. Стяг. Треба було його оглядіти. Ага. Розлавався і I порвав. don't think so. I don't think so. I don't like the looks of this. Добре, що тут написано? Так, у Cheap пошуку. land being sold by the acre. Lord Iran contractors are rushing to the lands of Alterac, where recent government holdings are now up for sale to the public. Low-cost farmlands and room for expansion. Contact Ambassador Paranold. Території продаються каля удалення Альтерака. Добре. Are you interested in a life of mystery and intrigue? Do you love adventure and excitement? Then come to the fabled kingdom of Dalaran. Запрошення у королівство Даларан для едукації на магу. Magecaster apprenticeships are available. Terralion, Khadgard, Alaria Danath. 1,000 gold pieces reward for any information regarding the whereabouts of these people. Пошуки Траліона, Тірліона, Кадгара, Алірі і Доната. І я ось не впевнений, типу, ну просто, якби гэта была бы цікавая гісторыя, і якби я мог гэта звязваць, я ведаю як мінімум 3 з 4 персонажаў, вам яны, можа быць, нічога не скажуць, але вось справа ў тым, што гэта не канон, я не ўпэўнены па тыпу ці варта гэта падвязваць, таму што ўсё ж такі гульня не кананічная, можа быць зусім нават. Хоць яна і стала потым падмуркам для Warcraft 3, але ну тут маглі напрыдумваць сваё, ну і спрабаваць у нейкі іншы бок усё весці. Мясцовыя газеты чытаць, а навошта мы тады збіраем Стормы, каб не газеты чытаць? Wanted for crimes against the sovereign lands of the Alliance. Dead or alive. Grom Hellscream and his Warsong clan. Grom Hellscream. He's like me. I gotta find him. Ось, Гром Hellscream ёсць. І таксама, ну вось, я думаю, Грома яны не вельмі змянялі. Карацей, глядзіце. Опа, што? Там намаляваў нешта? Terralion, Ага, окей. Khadgard, Alaria Панамаляваў. Панамаляваў. 1,000 gold pieces. Дык вось, карацей, гэта самае, яны, по-моему, ну, яны не браты, але вельмі добрыя сябры, Гром Hellscream і Трал, ну, як бы, скажем так, у гісторыі Warcraft 3. Вось, і зараз якраз у гэтых падзеях мы будзем шукаць яго, ну, таму што ён падобны, Трал-то нічога не ведае пра сусвет амаль, ну, акрамя таго, што ён чытаў у альянсаўскіх кнігах. Каб вы разумелі, ну, як гэта, канфлікт мы зараз бачым з боку орка, якого вырасцілі літаральна людзі, і людзі выглядаюць тут вар'ятамі, і трэба разумець, што ў гісторыі Warcraft няма, як бы, добрага злога бока. Ну, усе мудакі, карацей. Ну, канкрэтна мудакі, але, ну, скажем так, апраўданні для дзеянняў кожнага ёсць. То бок, адначасова, скажем так, гісторыя бясконцай вайны, пры гэтым ва ўсіх ёсць і цёмныя, як бы, бакі, і светлыя бакі. У кожнага бока амаль, ну, па тыпу, свая матывацыя. Вось такая, прыкладна, усе псіхічныя. Ну, так, глобальна так, усе псіхічныя, але не да абсурда. То бок, яно неяк, ведаеце, для мяне шчыра, ну, вось канкрэтна для мяне, яно неяк больш чалавечае, што ли, ну, канкрэтна. То бок, яно атрымліваецца, ты як бы можаш паразумець любы бок, але і ў той жа момант разумееш, чаму яны будуць біцца. Ну, ты як бы разумееш, што будзе вось такая херня нейкая, што дзесьці вар'ятная. Так, я зараз выйду. Няблага спіць. Цішэй. Не будзі яго. Стары монах. В сэнсе? I see nothing special. А малюночак? А, у яго ключ у гэтага How can чалавека. a man with such a moppy hairdo command such respect? Тут є зачинені двері. That looks like a closet. Опа.
Забираем. Вы поглядите, что у яго на постере, а? Голая дзяўчына там. Тоже мне сетер. А я могу на себе апрануть гэта? I like it, but it won't fit. Ага, ему падабаецца, але ён гэта не будзе апранаць, но не падыдзе. It won't do anything. I'm obsessing, aren't I? That won't work. I'm positive this won't work. Окей. Конечно, не разумею тады. Ключик было бы добра забраць у яго. А, ён прачнецца. Добра. Як бы у яго так гэты ключик забраць? Я ўвогуле уяўляю сабе, што мы от вось пад яго можам як бы выгляд свой змяніць. Ключик нам дакладна спатрэбіцца. Пытанне, што нам такого, што мы можам змяніць увогуле. I don't feel like cleaning right now. No. Гэта я не ведаю, чаму гэта можа ўвогуле працаваць. No, I need to be careful with this thing. Вырубіць яго. Not here. Prison chaplain. I hate this guy. Ага, ён нам вельмі не падабаецца. Добра. I don't Дзесьце want to яго. wake him up. I'd rather starve. Блин, Nuh-uh. цацку малпу шукаць, неблагая ідэя. Пайшлі шукаць. Што, дарэчы, цікава, тут ёсць хуткія перасоўванні ў гульне. І гэта вось вельмі для мяне дзіўна. То бок вы можете перасоўвацца імгненна да кропкі, калі там, ну, допустим, напрыклад, я магу анімацыю ўсё паглядзець, так? Як ён падымаецца, а магу 2 разы націснуць, і яно будзе паскорана. 98 год. Ну, як бы, недалёка не кожны квесту такое можа. There's guards out there. Ахоўнікі з таго боку. А што ж я магу такога зрабіць тады? That won't work. Можа быць, мы перапранем ахоўніка наадварот. Просто самы пакуль Won't відавочны do варыянт anything. гэта ўзяць. If it's the last. Блин. Давайте паспрабуем выбрацца зараз. Вось тут. І апрануцца ў расу гэтую. Здалёку яны могуць не зразумець. Так, атрымаецца. There's a mirror in the robe's pocket. Ён у робе знайшоў люстэрка. А моб мне патрэбна, каб замаскіравацца? Так, моб, валасы. Усё, мы падобны. Добра, падыдзе. Good evening, Chaplain Mathers. Chaplain Mathers? Did you lose your holy beads in the latrine again? I'll be right back. Угу. Нам не хапае, яны думаю, яны пытаюць, карацей, нам для знешняга выгляду не хапае так, што мы перліны гэтыя, не перліны чоткія забыліся. Забыўся, як яны, блин, кожны раз. Малельныя. Так, а дзе іх тады здабыць? Ну, як мінімум, маскіроўка у нас амаль ідэальная. Нешта падобнае на малельную херню. Малельная херня, у сэнсе, вось тое, што я слова забыўся. У цябе ж павінна быць, мужик. How can a man with such a moppy hairdo command such respect? Канделябр? Не? Тады люстэрка? A mirror would be useless there. That's not no. Блин, а дзе яно можа быць тады? Нам патрэбна нейкія, вось, ну, дапамагчы. Малельную херню дава. Так, нам патрэбна малельная херня. Што на дзвярах? Што скажаш? That looks like a closet. Не, гэта на шафу не падобна. Я вось пра гэты постер пытаю цябе.
A mirror would be useless there. Ну, я думаю, что нам ключ потрібен. Правильно? A mirror would be useless. A mirror would be useless there. Нават не ведаю. Трэба нешта прыдумаць. Мы можам яшчэ, можа, пацуканне... Пацук жа для чагосьці патрэбны, правильно? Ён там ёсць. Труп яшчэ застаўся. Дайце кінжальчыкам пырнем. I don't want to stick that thing. That doesn't quite fit. Добра. А люстэрка? Maybe if I... Я не ведаю, я просто It люстэрку не won't терплю. do anything. Добра. Моп. If it's the last thing I do. Ладно, давайте на выход. Пацука не чапай, ну може я прозмовляць жадаю. Так. О, у яго разбіты арбалет ёсць, я яго не заўважыў. I see nothing special. Разбіты арбалет. А калі ён там разбіты арбалет, што я магу за там зрабіць? It won't do anything. I'm Добра. obsessing, aren't I? Што б такога? Яны сказалі пра малільную херню, карацей, вось. І малільная херня, я нават не уяўляю сабе, адкуль яе ўзяць. Тут ёсць, конечно, гильотина, але я таксама не вельмі разумею, як яна, блин, звязана. He doesn't have anything I need. Мне цікаве, што арбалетам нельга нічога зрабіць. I'm not hungry for that. I see nothing special. І самае цікавае дзеянне — есці штосьці. Это што за дзеянне, блин? І это адно з тых дзеянняў, якое будзе выкарыстоўвацца I'm адзін not раз у hungry гульні. for that. Nah. Ну, не ведаю нават. Давайте яшчэ раз паспрабуем. Там у мужика у пакоя была некая книга. Книга? Там была, ну, штукі, якія я заўважыў узаемадзеянне у святога, гэта партрэт, канделябра, гэта самае пяро, сам мужик, ключ. О, шуфляда, пачакайце-ка. Там не вельмі відавочна... Так, шуфляда ёсць. Ну-ка. It's locked. А, і ключ якраз такі ў яго знаходзіцца. Блін. А кніга, ты кажаш... Сапраўды, кніга ёсць. Просто она не выделяется ніяк. I don't like the looks of this. Книга 1, 2, 3, 4, 5. Мне падаецца I просто... don't like the looks of this. Мне падаецца гэта заглушкі просто. Яны тыпу дадалі кнігі як магчымыя аб'екты інтэракцыі, тыпу пачытаць іх, паглядзець, але не запоўнілі яму рэплікі на яе і не прыдумалі, што за кнігі, вось і ўсё. Ну, тыпу, яно засталося неробленым. Ну, па выглядзе, як мінімум. З тым, што ў мяне ёсць. Ну, давайте паспрабуем пасумяшчаць. I don't want to stick that there. Maybe if I... That won't work. А, вось гэта I'm забыўся. positive. This just ain't... That won't work. I'm positive this won't work. This just ain't working. Окей, гэта не працуе. Ну, было бы просто яго просто вырубіць, я не ведаю, мне падаецца, гэта настолькі відавочна, просто што, ну... Добра. Смердючий, пердючий Prison дед. chaplain. I hate this guy. Пам-пам-пам-пам-пам. Дайте-ка момент адзінае, што для мяне даволі глосна ён гэта самае.
Так, ён жа глосны, кабз, да. Давайте я гэта самае прыцішу. Бо мне самому глушыць ён. Ён у іншых пакоі такая ж халера, не? Трэці дзень хутчэй не есць, а размаўляць. Гэта неправда, таму што ён кажа, тыпу, я не буду гэта есці. Ну, па тыпу, можа быць, ну, можа быць, маецца на ўвазе ўзаемадзеянне ротам. Тады... That can't taste good. Бачыш, я на яго ціскаю, ён такі, гэта не можа. I don't wanna wake him up. Смаку гэтага будзе не вельмі, вось што ён кажа. Это, карацей, паесці. Гэта літаральна паесці, нават на каплана гэтага. Ды што ты ж будзеш рабіць-то, а? У мяне няма проста ідэй зараз. Канделябра. Мне патрэбны ключ. Каб ён зняў ключ, мне патрэбны чёткі. Яны хутчэй за ўсё ў гэтым. Мне патрэбна нешта зрабіць, можа быць, пяроў. Ну, проста я ўзяць нічога не магу. I don't feel like cleaning right now. A mirror would be useless there. A mirror would be useless there. О, а я магу на яго ж? A mirror would be useless there. Ладно. No. That's not a good idea. That won't work. I'm positive this just ain't working. До речі, мой паесці, але агулам маеш рацыю ўзаемадзеянне ротам. Ну, дык вось, ну, на каплана і пакуль ён толькі спрабуе яго з'есці. Ён жа, каплан жа не рэч, правильно? Я разумею, што губля недаробленая, але... Вось. Не, пачакай. А, не, можа быць, я на ключ націснуў. Усё, зразумеў, я на ключ націснуў. Усё, не, усё нормально. Я просто думаў, што я на каплан націснуў, такі, ён смакаваць добра не будзе. Калі мы не жадаем яго будзіць, яго трэба вырубіць. Калі ключ мы не можам забраць, ну, я не ведаю. Нам патрэбна нейк зрабіць, каб яму было ўтульненька. Правильно? Эту штуку мы разрывали, и мне устекало, тьму. Может быть, я неяк могу там порезать, не. А что, коли вот так мы зробимо? Повесим свой. Это якраз таки є символ його клана. До речі, я можу оглядіти? Блін. Я ще раз оглядаю. Може я нечто не зауважу, як звичайно, як це буває у квестах. У нас есть пацучок. На пацучка мы уже все поспробовали. Мне подается кожный предмет. Труп, туалетная дюрка. Можно я еще раз моб запихнуть, не? Не ожидаю. Это мы нам апранаць яшчэ. Кінжальчик нам патрэбны. Да ё-моё. Я не ведаю, кінжальчиком яго пыр. Ну тут можа быць. Адзінае вось што засталося, вось гэтае акно, тыпу, яго. Это не працуе. Это не працуе. Я бы думал, што можна было бы разбіць і... Блин. Ну, можа я ў гэты пакой... Гэты пакой я менш за ўсё аглядаў. Можа быць, тут ёсць яшчэ нейкая кропка ўзаемадзеяння, якую не заўважыў. Just an empty wine crate. It won't do anything. Ну, вось літаральна відавочная самая вось гэтая рэч. Яна ж адвалілася, не проста ж так яна адвалілася, правильно? Дзе можна паўзаемадзейнічаць.
Ну, яны мне хутчэй за ўсё скажуць вось гэты пра пацеркі, так? Давайте. Я ще раз поспробую, послухаю їх. I need a shave. No, I need to be careful with this thing. That won't work. No, I need to be careful with this thing. No, I value this cloth too much. Good evening, Chaplain Mathers. Chaplain Mathers? Did you lose your holy beads in the latrine again? I'll be right back. Почекайте-ка. Яны сказали, типу, вы что, ты что, ну патерки свои сгубил у туалете? Яны сказали у туалете. Но яна ж не может быть, один туалет таки там был, гэта самое. Не, почекайте-ка, патерки 100% будут у гэтым. Но яна ж не может быть у туалете у вязницы, правильно? Яны павінны быць вось тут, у шуфлядзе яго. It's locked. Must have something valuable inside. Можа быць яшчэ зноў нейкую пробку узаемадзеяння трэба шукаць дадатковую. Я не могу сховаться в этом самом... О, я могу в шафе сховаться. А, чему ты закрываешь? То бок у шафе я могу сховаться. Гэта ёсць такое дзеянне, правильно? Вось так. Так. Оп. Я попробую обудиться. Окей. Prison chaplain. I hate this guy. Ну, то бок, я думаю, што патрэбна нешта Mirror would зрабіць. be useless there. І каб ён, не ведаю, выйшаў... Я не ўпэўнены, блин. I don't want to wake him up. It's a handy tool, but not Я могу нейкую взаимодействие такое Too loud. придумать? Нам так голосно. not here. А, почекайте-ка, у меня ж есть кинжальчик, я могу его поспробовать взломать просто? No. Не? Ну ладно. Складана у меня розуму не хапае на гэта. I don't like the looks of this. I'm not hungry for that. I don't want to... That doesn't quite fit. Ну, блин, было бы логично стать и нечто придумать там, я не ведаю. Maybe if I... Nah. I don't feel like cleaning right now. A mirror would be useless there. Я просто не ведаю. О, какая книга? Не-не-не. Двери. That won't work. Окей. Not here. Ну і вось ён атрымліваецца, я магу схавацца, і гэта было б лагічна, калі б я хаваўся ад яго. Тыпу, калі б ён выйшаў. Але тады, атрымліваецца, я павінен яго неяк разбудзіць, альбо падрыхтаваць штуку, якая яго абудзіць. Так. А як яго можна абудзіць? Ёсць свечкі, так? То бок, дзякуючы свечцы можна неяк зрабіць нейкую пастку, скажам так. Але ніводны прадмет з канделябра не ўзаемадзейнічаў. Гэта значыць, што у нас не хапае прадмета. Вось, хутчэй за ўсё патрэбнага. Прадмет патрэбна здабыць тады нейкімі дзеяннямі, потому што проста на падлозе нічога больш не валяецца. У нас ёсць на падлозе гэты самае. Як ён?
А давайте, может быть, наконт поразмаўляць. Может быть, за гэтым ляжачым на падлозе ахоўнікам. Я не ведаю, малаверагодна, што я штосьці з імі раблю. Ну, в прынцыпе, няблага. Працягваем. Глядзіце, у яго ёсць разбіты арбалет, так? Яго я забраць не магу. То бок, ну, ён проста чамусьці ёсць узаемадзеянне, гэта дзіўна, што ён ёсць, але, ну, як ёсць. Дзверы клеткі, давайте паспрабуем. Гэта тупа, але я зараз дзвярымі клеткі паўзаемадзейнічаю, таму што чаму бы не. Can't do that. А, ўжо не можам. Добра, зрабіў усё, што мог. I don't want to stick that there. That doesn't quite fit. Пацучок у нас там будзе сядзець, у нас нічога такога няма. Туалет. Maybe if I... It won't do anything. I'm obsessing, aren't I? Я не упэўнены. Я зараз не упэўнены. Чат, калі ў каго ёсць праходжанне, афіцыйнае праходжанне гэтай гульні, калі ласка, падзяліцеся. Бо ў мяне ідэй няма. Ну, я як бы разумею, што мне патрэбна зрабіць, я не разумею мой крок. Самае відавочнае для мяне, ну, мне падаецца самае відавочнае. Трэба зрабіць нешта вось з гэтым акном. Вось. Пакуль не ведаю, што і якім прадметам, але мне падаецца, я ўжо ўсё пераспрабаваў. Я думаў, што, можа быць, я магу разламаць яго і гэтую жалезную, ну, жалезкую карце атрымаць сабе. Але ён не жадае нічога з гэтым рабіць ні адным прадметам. Nah. That can't taste good. A mirror would be useless there. Давайте просто пройдем, як ёсць. Look! Don't tell me you didn't see it that time. Oh, fine. I won't say a bloody word. Well, there's help out there, mate, but you have to want it. Добра. Так, ну, тады маскіроўкі не хапае, і нават яны не ўзгадваюць, што канкрэтна не так. Так, маскіровачка у нас ідэальная, але... A mirror would be useless there. Магу ли я з ім ісці, напрыклад, такое магчыма? Типу, я іду і выкарыстоўваю яго, не? Я не ведаю просто. No, I need to be careful with this thing. Who loves you, baby? I've got something stuck in my teeth. It's a handy tool, but not there. Окей, окей. Good evening, Chaplain Mathers. Это випадково атрымалася, не ожидав гэтага зрабіць. Did you lose your holy beads in the latrine again? I'll be right back. Блін. Можа мне патрэбна неяк іх увагу. Да, навошта... I don't think I can hit him from here. Я просто не вельмі бачу, No. калі... Stab him? Зразумеў. По типу, як мне выбрацца адсюль? Просто у меня з'явілася дурная ідэя, што я павінен нейкім чынам по типу іх увагу адвярнуць. Але які ў гэтым сэнс, калі я маскіруюся? Ну, тады я мог бы просто увагу іх адвярнуць і пабегчы далей. Вось. Гэтай штукі мы не жадаем нават падбіраць. То бок, ну, ён просто нічога не робіць з імі. I don't think so. I don't like the looks of this. А я зашки могу нешта забраць? А, ну не, гэта толькі разглядаць можна. Wanted for crimes against the sovereign lands of the Wanted for... Добра. Грома шукаюць усё яшчэ. Што ж тут такое? Малюнак?
It won't do. If it's the last thing I... A mirror would be useless there. Not here. Ну, блин. Задачка, конечно. I don't like the looks of this. Yeah? Nah. Книги и книги. Пум-пум-пум. Ну, мені, скажу, не, зараз ближайші 2 години будемо в этом покої, короче, проведем. That looks like a closet. I'd rather starve. А что, слухайте, я заявился идея. Что коли з захоўнікамі на стене поразмаўляць? У якасці каплана. Абсолютно абсурдная ідэя, просто гэта... У мяне не той, каб шмат ідэй, вось у чым праблема. Я плюс-мінус разумею, чаго ад мяне хоча гульня, але ў той жа момант я не ведаю дэталей з гэтага скока лагічнага. Can't do that. Ага, усё, паразмаўляць я не жадаю. Разабраліся. Что я могу? По чарзе, перо. Пером, по практику. Что он тут? Бессенсовно. Усе I'm дзеянні. not hungry for that. А глядзець мы ўжо аглядалі ўсё. That can't taste good. Ну, A mirror would be useless. любые комбінацыі, якія мне прыходзяць у галаву, уключаюць у сябе люстэрка і паперку нейкую. Потому что самое логичное, то, что можа неяк прыводзіць мой механізм, скажем так, нейкай пасткі, я не ведаю чаго нават. Все вельмі проста. А давайте адчынім, можа быць, яшчэ ў шафе ёсць узаемадзеянне. Дадатковае вось. На пятлях там не. Складана. Складана чант. Неяк просто для нейкіх геніяў зробленая гульня. Праходжанне, што я знайшоў, кажа, што трэба кінжалам па ключы. Сур'ёзна? Мне падаецца, я гэта спрабаваў першае, што я паспрабаваў увогуле. Можа быць, я міма зноў яго тыркнуў? А ё-маю. Я ўжо такі нейкія суперкамбінацыі пачаў прыдумваць. Алера, дзякуй вялікі, Хэтхамбер, выратаваў. Так, пальчатачкі. Але гэта не тое, што я чакаў, што я пабачыў. Ладно, давайте пальчатачкі апранем. Ёсць. Пачатачкі можна апрануць? Можна. Цудоўна. Ну, зараз павінна спрацаваць. Good evening, Chaplain Mathers. А чаму пра панціркі пайшла гаворка ўвогуле? Так, у гэтым месцы ёсць катапульта. Chaplain Mathers! No one's allowed past the checkpoint, you know that. Так, нікому нельга.
Але ж катапульта. Chaplain Mathers! No one's allowed past the checkpoint, you know that. Добре, ну як мінімум одну штуку ми пройшли, так? Сюди нельга нават каплану гэтаму. These guys look kinda edgy. Так, ахоўнік на сцяне. If I could just get over the wall, I could escape. Калі б я мог перабрацца праз сцяну, я бы мог збегчы. Я не ведаю. Ну, ахоўнік Chaplain бачыць. Mathers! No one's allowed past the checkpoint, you know that. Там яшчэ справа нешта. Шкло нейкае. Stained glass. That's strange. It looks like an old wizard in an hourglass. I would love to, but I can't. Добре, ми туди трапити не можемо. I've got something stuck in my teeth. Що ми можемо? No, I need to be careful with this thing. Ну, мені ж питати потрібно. Зрозумів. Ну ладно, давайте. Chaplain Mathers! Давайте No вернемся one's allowed назад. past the checkpoint, У you know ідеалі that. нам би мець... може там нешта змянілася? Можа нешта змянілася. Але у мяне ёсць падазрэнне, што зараз мне дазволіцца рабіць дзеянні, якія не мог раней рабіць. Як бы. А, па тэрыторыі зараз могу хадзіць. Так, добра. Да тых ахоўнікаў я не траплю, як бы не жадаў. Ну, гэта ўжо ўвогуле немагчыма. Нейкая абсурдная штука. Ахоўнік усё яшчэ вырублены. Просто было бы добра перапрануцца ў ахоўніка замест каплана. He doesn't have anything I need. Ну вось, лусня. Яго вопратку можна скарыстаць. Кінуць каменем у шкло не можаш? Блин, чаму? Я не ведаю, чамусьці мне прыходзіла гэта ў галаву, але я гэта не зрабіў. Ладно, зараз спрабуем. Можа быць, тое ж самае з кінжальчыкам адбылося. Можа, я сабе прыдумаў тое, што я нешта рабіў. Але насамрэч так і не зрабіў. Просто толькі падумаў. Ну, чаму гульня не можа разумець таго, што я думаю, а адразу считываць мае думкі і такая: «О, ты здагадаўся, ты малайчына». Good evening, Chaplain Mathers. Так, это ёсць. А, я паспрабаваў на катапульце скарыстаць, а не на шкле. What the hell was that? We better check it out. Так, вось на катапульту. Лезем в катапульту. И стреляемся. Ау. Амаль. Уи. Ну, поколь... замест уи. А то я гаргулья. Так. I don't want to stick that there. Давай, катапульта. Зараз гаргулю мы отправим. Бах. Зараз мы сами вылезем. Вот зараз будет уи. Уи. Замест у. Залазим. Все по плану. Запуск. Уи. I don't think I'm being followed, but I better distance myself from that place. Добре, як можна далі оттуль. Добра ідея, але... Яшурка? Гнездо нейкае. Разыскуецца. Усё яшчэ гром. Hell scream again? The humans
Усё. Карацей, людзі палюць на грома. I see nothing special. Так, а дзе мы? А, вось я заўважыў. Мы вось тут. Атрымліваецца, можам управа пайсці невядома што. Там нешта маланкі нейкія фігачаць. Там таксама, карцей, разведуем тэрыторыю. Гоблін, як у цябе справа? It's got a ruptured beam seal, a soot in a pesculator, a corroded snap gasket. This is gonna need a reshank. This is gonna need a full 7-point hemostatic reshank. Ah, where'd I put that blasted Samaflange? Where'd I put that blasted Hey, you watch where you're walking. You almost stepped on a very delicate piece of machinery. Well, are you gonna stand there looking stupid, or are you gonna pass me that Samaflange? Самофленш йому потрібен. Добре. У мене є он з собою ось. got your Samaflange right here, shorty. А, гушка. Are you talking to me? Это до конца гульні так буде? Is this what you want? Добре. Цудовний момент агучки. Did you build this contraption? Yes, I did. In fact, I built this Zeppelin from scratch. She's one of the finest ships ever built. She flew over 10 missions during the Second War. Well, why isn't she flying now? Well, that's exactly what I've been trying to find out, isn't it? You don't seem to be making much progress. Not much progress. Well, let's see you figure it out. Maybe that fell off. It looks important. Fell off? Fell off? Nothing just falls off a Goblin Zeppelin. What? Well, at least it's not one of those Tinker Trap flyers built by the gnomes. Добре. Пакуль не вельмі яго атрымліваецца. Так, распавядзі мне пра гномаў Tell me больш more гоблін. about gnomes, Goblin. Small, hairy, bloated, and totally incompetent. What else do you need to know? I mean, why do you hate them so much? Because the goblins and the gnomes are at war. We strive to out-invent each other by developing bold new mechanical innovations. But us goblins are way ahead of them. Really? Yeah. In fact, I was on my way to a secret gnomish workshop to steal their latest plans for a revolutionary communication device. But as you can see, I'm having some problems with Він такий, типу, ну, ми, чому ти так не любиш I'll make a deal with you. Давайте не закончите, потому що... Gaslow. А, ти Газлоу? Gaslow. Окей, добре. I will steal the plans from the gnomes while you fix your Zeppelin. Then, Sounds good to me. When do you leave? then, you will take me wherever I wish to go. Oh. All right. If you get the plans from the gnomes, I have to fly you wherever you want to go? Okay. But here, you'll need these. Добре, давай штуку. Не важно, что это are такое. fake plans, designed to throw the gnomes off track. Substitute these for the real plans without them noticing. But be careful. They're crafty little buggers. Yeah, you'd better be here when I get back. Oh, I'll be here. Probably still working on this damn machine. Добре. Карацей, Газлоу прапанаваў нам зламаць, насаліць гномам, забраць у іх планы нейкай камунікацыйнай прылады новай. Вось. Але ў яго, бачыце, не заладзілася. Ён сам павінен быў гэта зрабіць, толькі вось не атрымліваецца нешта, яго запілін яго разваліўся. Дык вось якая справа. Ну, ён опісвае па типу, якія падзеі. Чаму так не любіш гномаў? Ён такі, таму што мы ў вайне, але гномы значна больш прасунутыя. Як ты бачыш, мы збіраемся скрасці у гномаў планы. Класіка. Чел, самофланж табе не патрэбны? Nuh-uh. Не? I see nothing special. Maybe if I had some salt. Так, Зеппелин, Гоблин. Давайте-ка Зеппелин поглядим. Hey,
don't touch that. Окей, You might have добре. busted a black nut. Stay away from that. Добре, більш не кранаю. Все в порядку. I'm not hungry for that. Що там напереді? Де гноми в углі? Ну ён не один і не підказав, де гноми-то? Опа, забитий орк. І мост розвалений. Looks like the bridge has collapsed into the chasm. Просто у Цепелін було треба додати більше бульби. Ну, це тоді буде бульб Цепелін. Відомий гурт такий є. He must have been killed during a battle that took place here. Давай-ка діду свою. У яго ёсць яшчэ. Окей. А чаму у яго што са шчытом? Шчыт больш альянсаўскі па выглядзе. Цікаво. He must have been killed during a battle. Doesn't look like much of a talker. It looks like the bridge was cut from the other side. Угу. Ну і ось його розламали. Я могу нечто тут зробити там? Now that is one Grand Canyon. І далі ми не пройдемо, тому що моста нема. Правильно? Покуль ми не придумаємо ніяку приладу, яка буде катапультувати нас туди. Looks like the bridge has collapsed. Добре. А що коли сюди? Так, я на ось. Аховна система. Так, окей. Что мы можем яшчэ? Вось эту штуку паспрабаваць прымяніць, не? Not here. Добра. I don't want to stick that there. That doesn't quite fit. I don't want to stick that there. Мне просто падалося гэта... Can't reach that. Nope. All right. Think it through. Добра. Я подумал, што гэта адзін з тых момантаў, калі мне просто на маю спрытнасць патрэбна разлічваць і ўсё. А, тут нейкая гэта самая пачварка памерла. A dead, rotted razor rat. It must have been burned by the lightning device. Нейкая фіксацыя на тым, каб кідацца сабой. Ну, гэта спрацавала адзін раз, чаму бы гэта не спрацавала некалькі разоў, правильно? Ну, люстэрка ж не дапаможа супраць гэтага, правильно? Не спрацавала. I was too close to the beam. Добра. Опа. Глядите. Ну, якая технологія, супер-пупер. Не пытайся, як гэта You працуе. never know when a rotting carcass might come in handy. Ну, по такому же принципу остатнюю ахову. Ну все, я спалила эту штуку. Ну добра. Зато я раздёблі усю систему. О, тут шкляний орб нейкі. Щоб то не було. Этой штуки It можна won't do об'єднати? anything. Окей. Падставныя планы, гэта ўсё. Ну, пакуль выглядае ніяк. Добра. Дзе там? Куды нам далей ісці? Вось сюды. О, гномы. Maybe they don't want peddlers. Глядзіце, карацей, уваход по типу вітаю і навокал жесть поўная адбываецца. Давайте-ка я захаваюся. Мне просто цікаво. Я кінуў гэты каркас сюды. It's already dead. Добра.
А я коли поспробую? Бах. Жесть. Значит, и огнеметом яшчэ наверх. Ну, цудоўны апарат. Так, и они там под землёю сидят. There's some kind of workshop below with little men running around. Ну, добре. Зараз мы вам тут Fastened покрутим. on pretty tight. Добре прикручено. А мені есть? Ось гэтым? Во, апаратом. Ну, які суперагрегат для відкриття усякого. Так, там нешта апарат нейкі працує. Nah. Просто дохлого пацука вельмі файна сюди запихнуть, правильно? Падаецца, гэта цудоўны план. I don't want to stick that there. Ah. Stab the engine. Why? Дык рухавік, там же ж ёсць гэтае Keeps самае. moving all by itself. Oil is pumping through it. А я ж, а што, я чаму я не магу зламаць гэта? I'm not putting my hand in that. Які, блін. Давайте чуть-чуть. It won't do anything. Ну просто дохлого пацука самое тое. If it's the last thing I do. Ладно, як скажеш. Узяти просто зламаць гэты апарат і ўсё, і окей. It's already open. That won't work. I'm positive. This just ain't work. I don't want to stick that there. Not here. Окей. I don't want to. Maybe. I don't want. Maybe it won't do anything. If it's the last thing I do. I'd hate to see their no trespassing sign. I don't want to stick that there. Фраза така була зараз. Там фраза по типу «Вітаю», це саме гостёв, так? І я б не ждав бачити їх знак, типу «Уваход заборонений». То уявіть собі, який він тоді у такому випадку. О, то я мало відремонтувався тут. Looks like some sort of transport. Green, tinkering, babbling. Must be a goblin. Не знаєш, що мені допомогти? Добре. That's not a good idea. Добре, його запілим не будемо коронати. Там гнездо яшчэ ёсць. Давайте гнездо ў лесе. Ну просто гэта адзінае, по-моему, што ў лесе ўвогуле ёсць. Што ў гнездзе можна? Пацука? I don't want to stick that there. Я не ведаю, што там. Not here. Навошта просто Not гэта here. ўзаемадзеянне, а? I don't want to stick that there. That doesn't quite fit. I don't like the looks of this. Can't do that. Maybe if I had some salt. I don't want to stick that there. А што калі нам раптоўна патрэбна вярнуцца да сцяны? Зараз я захаваюся. І ён такі нормально. А, добра, ветер дуе. Нас туды нават не пусціць. І лорд гэта смеецца. Окей. Дык вось я нешта я не ўпэўнены, што я шукаю на контравёркі. Ну, у прынцыпе, мне падавалася б, у мяне ўсё ёсць, што патрэбна, так? Типу, ну што такога? Просто апараты адкрыты, так? Мы просто бяром, ды апарат гэты і ламаем.
Усё, нічога такого надзвычайнага. Ёсць рухавік, ёсць паліва. Nah. Not here. Это ўжо адчынена, гэта штука каб адчыніць штукі, ну. А, вось зараз ён нешта робіць там. Што ты робіш? Што ён рабіў зараз? Окей, вельмі дзіўна. Ну, хоць нейкая інтэракцыя. I don't want to stick that. I don't want to stick that there. I don't want to stick that there. Ну, дохлая же гэтай самую, дохлый пацук, універсальная штука. Maybe if I... Nah. That won't work. I'm positive. This I don't want to... Maybe, Nah. Так, давайте That won't... I'm positive. This упэўнімся, што у нас няма узаемадзеяння ніякага. I don't want to stick... Maybe, That won't... I'm positive. This just ain't work. I don't want to stick that. Maybe it won't do anything. It won't do anything. Ну все, остатние мне пытаются попробовали. Окей. It's the last thing I do. Так а что мне перешкоджает просто разбить эту фигню вниз и просто пролезть, а? It won't do anything. Окей, мы попробовали. Can't do that. Там ойл, я так разумею, гэта паліва. Ну, типу... I'm not putting my hand in that. Калі ён паблізу глядзіць, у мяне інвентара няма. Вось у чым праблема. То бок вось зараз у мяне няма інвентара, то бок узаемадзеянне немагчыма. Хоць я і набліжаны зараз. Я магу толькі выйсці і ўсё, і ў прынцыпе нічога націснуць не магу. Так што, ну, не, нармальна павінна быць так працаваць. That won't work. Ну, падавалася б, у мяне ўсё ёсць. Разлом гэты таксама тут не тое, каб шмат. Толькі сам разлом, кавалкі моста і больш нічога. Ось там птушкі лётаюць яшчэ. А ніякіх параходаў, нічога такога. Дым можна ўдалечы не паглядзець. Smoke from a fire. Someone must live over there. Я спрабую прыдумаць хоць штосьці. І пакуль атрымліваецца не вельмі. Так это мне такое адчуванне, што мне ўжо ўсё ёсць. Просто штосьці не так я раблю. I don't want... Давайте рэчы сюды закидывать на I don't want to платформу. stick that there. That's not a good idea. It's already dead. З пазламі у won't гульні, work. ну, складана, як гэта, хаяць гульню, якая... О! Нечакана. Цікаво. Це було нечакано. Пыл. Шкляный. Ну давайте яго тады. А, дакладна. І вось мы яго у масла гэтае. Не масла, а як яно. Яно атрымліваецца як не паліва, але яно шмаравідла, типу, альбо яно паліва. Я вось не зразумеў. Ойл просто ў нашым выпадку гэта можа быць і тое, і другое. Ну, у любом выпадку гэта ідэальна.
Все ж таки хутчэй як паліва, чым шмаравідло. Так. Вывалім у гэтым паліве пацука? Не? Nah. Чаму? Some oil spilled from the machine. Use it with what? Плани? Not here. Ну добре. No, I value this cloth too much. I don't want to stick that there. Not here. Ну і ладно, потім розберемося. Заходимо внутрь. Опа, пастка. Permeated the perimeter's parameters. The lightning lamps have never failed us before. This thwarted the welcome mat of annihilation. But fear not, he'll never escape. Карце, гэта была пастка. І, магчыма, быў нейкі іншы ўваход. Ну нічога, у мяне ёсць кінжальчык. Оп. The prisoner has escaped the snaggle bag. I can't believe it. I wove that snaggle bag myself, using only the most durable strands of elven yarn. Ну і што? Кінжальчик подобрали. Дайте мой кинжальчик. Oh no, we prefer that intruders be unarmed when inside the workshop. I could have been killed falling through that trap. Yes, we know. It hasn't been working properly. Would you like to try it again? Окей. Так, мені могло это самое. Мені могло забить, коли я тут падав. Яны такі, ну ми ведаем, яно так і павінна было працаваць. Ты мог бы паспрабаваць яшчэ раз, каб можа яна гэты раз у нас працавала. Яна не вельмі правильно працуе. The goblins destroyed your machine, and I came to warn you. That's interesting. I could have sworn that I saw you pour sand into it. Yeah, and I didn't see any goblins fall out of the snaggle bag. I came to borrow a plunger. So, someone's apparently informed you of our plans for the revolutionary horse-powered Kerbocentric Plungeothopter. I'm afraid you can't use that right now. Планжетоптер. Добре. If you don't have a plunger, how about a communications device? I'm afraid we don't have a working one of those either. This Plungeothopter sure sounds like a goblin invention I heard about. A goblin invention? How dare you insinuate that we would stoop to their incompetent level? The goblins are capable only of inventing high-grade rubbish. Зараз хвастаться почнуть. And a mere seconds away from having one of the boldest designs ever conceived. Яны зараз нам будут показывать все дизайны свои только тому, что потом я сказал, что гоблины лепей зрабілі нешта тое, што яны зрабілі. Your design was probably copied from original goblin plans. Goblin plans? What the goblins have been able to produce. This, imagine if you will, a device that can transmit information over great distances without danger of enemy interception. A device that could send two-way messages through the airwaves without employing roads or wires. Передача информации на великую дистанцию, вот такую. Wow, what could I possibly say about such a unique device? Yes, I can see that you're speechless in the face of sheer genius. That is one way of looking at it. Радзей іх апарат для перадачы інфармацыі на вялікую дыстанцыю без неабходнасці дарог альбо, ну, па тыпу іх перахапіць нельга. І карацей яны знайшлі саманавадзячуюся курыцу. Вось у іх вынаходніцтва, якое перадаваць з якой можна перадаваць інфармацыю. У них ёсць хлопікі драўляныя. Whoops. І паперы шмат выпала. О, Эль ёсць. У іх ёсць бухлішка. Чант. Куды? Куды вливаеш? Ну, хто так робіць, а? Ладно. Кіраванне лётаючымі свіннямі. Добра.
Што б яно не рабіло? Усе свінні разляцеліся. Get away from that. He's activated the pig's flight packs. We've got to shut the machine down. Don't touch anything. You could have damaged the rapid automated food delivery service. Добре. Yeah? Нехай ремонтують покуль. Ремонтуйте. А я зараз плани підміню. Фейковими, гоблинскими. The gnomes and the goblins are fighting a war over technology. Interesting. Угу. The gnomes and Война технологій поміж гоблинами і гномами. Оп. Куриця. Вочка тиркнула. it's taking all my willpower not to choke the chicken. Ну, поки вони там ремонтують. В принципі, план у мене є, ми потрібно тільки... О, ще одремонтували. All technosophical staff report immediately. We've got a problem. We've been going about this design all wrong. It's all right here in the schematic. The gyrating grommet attaches to the grill guard, not the modulator. Conduit C goes to terminal D, terminal C goes to conduit B. This must be fixed immediately. Come quickly, we have much work to do. Треба переробити плани тої куриці. Бо буде прикол десь, коли насамрэч гэтыя планы спрацуюць. Вітаю, Фурбай. Як атрымалася гульню перамагчы, яшчэ 4 версіі гульні спусця, то бок у выніку 10 прыкладна. Я 15 назваў лічбу трошкі з галавы, таму што я не лічыў дакладна. Але ў мяне было да халеры версій. І гэта прыкладна, ну, ўжо амаль 20, альбо каля 20, альбо можа нават больш за 20 версій. Учора 4 версіі яшчэ пераспрабаваў, знайшоў версію, якая працуе, не мае праблем з гукам, не мае праблем з карцінкай, адсутнічае галоўнае меню, але хаця б, ну, ўсё астатняе працуе, акрамя галоўнага меню, яго проста няма у гульне у гэтай зборцы. І захоп працуе, таму што захоп самае праблемнае, нават калі гульня запускалася і з праблемамі, я ўжо гатовы быў стрыміць вам з праблемамі, але гэта вось канкрэтны набор, ён працуе і працуе нават без гэтых самых, без багаў. Пакуль нормально праходзім, уже даволі нормально так зайшлі. Так, каб выбрацца, нам прыйдзецца неяк нешта прыдумаць. Plans for the homing chicken. Кіраванне прасючкамі. Ну, прасючкі разляцеліся. Прасючок? Заскочым на яе і уляцім, правильно? Оп. Дзякуй, прасючок. Усё, выбраліся. Кураня. Саманавадзячаяся кураня. Аўтаматызаваная дастаўка ежы, як назвалі яе гнома. I knew I'd get this old heap running. Did you find those gnomish plans for me? Yep. Here. Oh no. Oh no, this is bad. This is worse than we realized. This design is brilliant. The homing chicken could easily tip the balance of our war in the gnomes' favor. Mm-hmm. Hey, wait a second. Don't they know that chickens are notorious for being disloyal? Their design can never work. Ha! The gnomes undone by the treachery of their own chickens. Hey, look, I don't know anything about chickens. Now what about my ride? Карацей, гном такі, блін, яны прыдумалі прыладу, якая будзе перадаваць інфармацыю на гіганцкую дыстанцыю, і яе немагчыма будзе перахапіць. Вось. І потым вызначаецца, што мы знайшлі саманавадзячаяся кураня, і потым ён такі, блін, халера, якая прасунутая тэхналогія, гэта ідэальная штука. А потым ён такі, блін, яны што, не ведаюць, што кураня будуць проста разбегацца куды попадзе? То бок, ну, іх немагчыма будзе кантраляваць. Ха, і дызайн у іх не спрацуе. Так. Можешь отвезти меня куда-нибудь? Well, where do you want to go? I can't think of anywhere to go right now. Let me know when you do.
Мгм. I can't think of anywhere to go right now. Well, блін, я... Треба поглядіти, як про Actually, мост that пробратися. thing doesn't look very safe. You could always walk. Не, мужик, ходити так само не варіант. Так я ж можу, мені ж про мост добратися було б добре. They wouldn't hear me from here. Smoke from a fire. Someone must live over there. Nuh-uh. Можемо йому показувати предмети і типу розмовляти з ним, дякуючи предметам? Щитувати це. Nah. Ось це. I don't want to stick that there. He's a strange little goblin. That's not a good idea. Can you take me somewhere? Well, where do you want to go? I can't think of anywhere to go right now. Ось це дивна проблема. Типу, я усе падрыхтаваў, я магу уляцець, але я не ведаю, куды я жадаю уляцець. І ўсё. Конец. Давайте до гоблинаў пойдзем зноў. Там зараз паршучок я бачу. That's probably where their main workshop is. I'm too big to fit through that door. I'd rather starve. Давайте Эль. Поп'єм. О, зовсім інша справа. This stuff just makes me tired. Ну, я поспробував. Ale. До речі, там на вулиці паліва гэта ёсць, я ось не ведаю. Што з ім? I can't reach that. Я ведаю, давай паршучка. Оп. Капі. Ну, можа... Паліва гэта ўсё ж таки трэба сабраць з сабою перад тым, як я куды-небудзь падарожнічаць буду. I'm positive this won't work. I don't want to stick that there. Я магу нешта на сябе апрануць там, типу. It's not my style. This just ain't working. Добра. Not here. I think I broke it. Блін, а што тады рабіць? Просто, ну, самая дурная сітуацыя ў тым, што такі, ну, валім адсюль. І ён такі, я не ведаю толькі, куды мне хочацца. А калі ён не ведае, куды яму хочацца, то як, блін, я яму магу кудысьці сказаць, куды патрэбна яму. Можа, у мёртвага орка ёсць нешта, яшчэ засталося, што я не падабраў? He must have been killed during a battle that took... Can't do that. Усё, ўжо I немагчыма. don't think he's listening. Я ўсё зрабіў, што магчыма. It looks like the bridge was cut from the other side. Ну і тут уже мадзенняў няма ніякіх. Ну просто самае відавочнае, гэта па тыпу мне патрэбна вось сюды. Looks like the bridge has collapsed into the chasm. Looks like the bridge... А як мне яго пераканаць, што мне патрэбна кудысьці яшчэ? I don't think so. Actually, that thing doesn't look very safe. You could always walk. Can you take me somewhere? Well, where do you want to go? I can't think of anywhere to go right now. Let me know Блин. when you do. Що за фігня? He's a strange little goblin.
Чант, мені потрібна допомога. Це нейкий абсурд. На Might and Magic троїться 2500, дякую велике. Про 20 хвилинок ми, до речі, будемо крутити рулетку. Поглядимо, во що ми будемо гуляти в авторок. Для мене загадка зараз. Чант, коли у вас є проходження під рукою, то, коли ласка, потрібна допомога. Я не упевнений, мені подається зараз знову абсурдна ситуація, коли, типу, я нечто не тиркнув. Остров грома? Ну то бок ось у гэтым был. То бок я на яго паглядзеў, але прыкал з тым, што я павінен быў яго ўзяць. Окей, дзякуй. He's like me. Wanted for crimes against the sovereign lands of the Alliance, Grom Hellscream. It is by decree of the Alliance that orc survivors of the Second War be permitted to live, provided they remain within designated military settlements, and provided their behavior remain docile and non-threatening to the established order. The Alliance High Command has reason to believe that Hellscream and his volatile Warsong clan have been prompting other clans in the region to acts of rebellion and insurrection against the regional wardens of the Alliance. Hellscream is believed to be highly dangerous, and the use of extreme force has been authorized for his arrest. He should be transported, if captured alive, to the nearest military outpost. Reward will be paid upon his return, or with proof of death. Last known whereabouts, Southern Lordaeron. Travels widely. Ну ось, карацей, атрымліваецца, зараз мы ведаем, дзе Hellscream знаходзіцца. На паўднёвым Лордаэроне, і вось тут нам патрэбна кіравацца. Не, Кавтау, гэта ў сеце Варкрафта. Гэта не тыя оркі. I don't think so. Так, можеш адвесці... Вось, мяне цікавіць да грома Hellscream, калі ласка, мяне туды. Reward? Hey, this orc is trouble. Big trouble. I don't know anything about it. I'll worry about the risks. You just get me there. Remember, you owe me. All right then, hop in. But if things get dicey, my green goblin butt is out of there. Let's get moving. You got it. І, круто. І вось у нас выбор атрымліваецца, куды падарожнічаць, і вось он, тэрыторыя дворфаў, але паўднёвы... Вось он, Дарнхолл, гэта крэпасць гэта, і рэзервацыі оркаў мы туды можам накіравацца. На Might and Magic, которая яшчэ 9500, дзякуй вялікі. Вось она, оркская резервацыя, нас тут высадзілі. Що у нас тут? І тут раптоўна пачынаецца трэці Warcraft, карацей. Just like I thought. Empty. А можна з собою забрати? I can't break the chain. Ладно, нельга. Можна розкрутити там що-небудь? Ну ладно. Давайте у вёшку сходим. Мене ж цікавить, де Hellscream буде, так? Там далеко яшчэ можна. Нормально тут место, як наведать. Ви клан Warsong? Хлопці. Huh? It's been a long time since any weapons were made here. І яшчэ на Might and Magic 900. 1000, вибачаюся. Дякую, Ріки. Looks like it used to be a watchtower. Орки, як там у вас справа? Що ви тут напиваєтеся? That orc's not looking so good. Зовсім розвалюються. Find where he is. Ну ладно, давайте сюди вінтер. І яшчэ 500 на Might and Magic. Я так розумію, ти до апошняга пункту збираєшся накидати, так? Oh, how
Come in. Oh, please feel free to Oh, look troll. around. I've got all sorts of exotic goods imported from the islands of Kultiras to the flame pits of the Hellfire Peninsula. Oh, Zul'jin's rarities are renowned throughout the lands of Lordaeron. If you have any questions about the merchandise, just ask me. Каб вы разумелі, мы, карацей, на тэрыторыі. Для тых, хто не ведае, зараз трошки, скажем, я не ведаю, як вам тлумачыць, таму што гэта гульня не кананічная, і таму падзеі трэцяга Warcraft'а, яны яшчэ адбудуцца, і тыпу яны ўжо не кананічныя, ну, гэта гульня ўжо адыходзіць ад канона моцна. Вось, мы, нагадваю, мы за Трала гуляем. Вось. Яны як бы адыходзяць ад канона, але на гэты персонаж стаў прататыпам потым для Трала, ну, які ў трэцім Warcraft'е. І ў выніку падзеі як бы сыходзіцца. То бок яна бы гульня магла б быць канонам, просто яна ідзе ў як бы ў іншы таймлайн, скажем так. Вось, крыху. Дык вось, якія ў нас падзеі-то? Агульна дагэтуль кароткі перасказ падзеяў. У сусвет людзей уварваліся праз цёмны партал, уварваліся оркі і пачалі захопліваць тэрыторыю. Там не буду расказваць ужо з чаго і як, карацей, оркі пачалася вайна паміж оркамі і людзьмі, так? І у першай вайне оркі вынеслі людзей вельмі лёгка, загналі іх далёка. Вось, у другой вайне людзі захапілі оркаў і адправілі іх у рэзервацыі. І атрымліваецца вось гэтая падзея, гэта зараз оркі ў рэзервацыі, і як бы вось мы ў гэтую рэзервацыю адправіліся. І мы адзін з оркаў, які якраз такі мы, Трал, як бы наш герой, ён выгадаваны чалавекам, каб зрабіць яго машыну забойстваў. Але мы з гэтага, нягледзячы на ўсё гэта, мы ўсё роўна оркам засталіся, і мы збеглі. Спін-офф ці прыкол? А ні той, ні другое, гэта гульня ніколі не выйшла. Таму катэгорыя такая. То бок, ну, па тыпу яна нікуды. Гэта гульня, якая павінна была выйсці, але яе адмянілі. І мы гуляем у тое, што было, ну, на гэтым самым, на Твічы таму і катэгорыі няма. Вось. Яна хутчэй падзеі як бы перад трэцім Warcraft'ам, просто што тады трэцяга Warcraft'а яшчэ не было. І ён яшчэ быў на ранніх этапах распрацоўкі, і сюжэтна там сюжэт перастасоўваўся некалькі разоў, і вось якраз такі ідэі з гэтай гульні былі перапрацаваны і прыменены ў трэцім Warcraft'е. Але як бы падзеі Warcraft'а адбываюцца ўжо, як бы, як разумею, як пасля гэтай гульні, можа быць, дзесьці падчас гэтай гульні. Ну, зноў жа, гэта ўжо не канон, таму мы зараз просто ў такой вось абы што як бы гуляем. Як бы не абы што, яно займае вельмі дзіўную пазіцыю ў каноне. Калі б лічыць, што выйшла, то дзе яна была? Перад падзеямі трэцяга Warcraft'а. То бок пасля другой вайны, і трэцяя вайна вось зараз, ну, па тыпу, у пачатку узгадвалася, што яна ўжо ідзе. Просто я не разумею, як яна ідзе. Ну, тыпу, у якім фармаце, скажем так. Вось. Потым, дарэчы, на аснове гэтай гульні, таксама яе сюжэта, была напісана навелла. Яна 2001 год навелла The Lord of the Clans. Так і называецца гэта гульня. Поўная назва гульні Warcraft Adventures The Lord of the Clans. The Lord of Clans, альбо штось такое. Блин, я могу памыляцца зараз. Вось. I don't want that. Малюнак гном садовы. I've had enough of gnomes lately. А что за клан? Маланка и Сякера. I've never seen this clan emblem before. Oh, of course you haven't. That's the banner of the ill-fated Lightning's Blade clan, who never made it to Azeroth. I've heard that their initiation rites were so harsh, few were ever able to pass them. What were these rites? Well, young warriors of Draenor were forced to stand on top of the highest peak of the Blade's Edge Mountains and hold aloft their axes during a thunderstorm. Only those struck by lightning at least 3 times could join the clan. Shocking. Карацей, каб вы разумелі яшчэ, для тых, хто трохі знаём з лором Warcraft'а, гэта Zul'jin перад намі. Гэты гандляр, гэта Zul'jin. Не пытайце, карацей. Ну, то бок, вы разумееце, мы трошкі ў іншым таймлайне зараз.
Ну вось. Дык вось, які клан? Гэта клан, які так і не дабраўся нават да Азерота, то бок гэта клан, які не трапіў на... Яго тут няма. У нас ёсць баннер, які не ў гэтым сусвеце, ён застаўся ў папярэднім сусвеце, з якога оркі прыйшлі праз партал. І клан быў такі, у яго такія жорсткія правілы на прыём, карацей, у новых оркаў, у свае рады, што, карацей, амаль іх амаль і не было, скажем так, гэта клана, іх вельмі недахоп, скажем так. У чым правіла, карацей? Калі ты жадаеш стаць часткай клана і, ну, паўнапраўным членам клана, то ты павінен стаць на самай высокай гары, і там ёсць каменныя, карацей, пікі. Вось. І на іх стаць на самую вяршыню, і падчас навальніцы чакаць, калі ў цябе ударыць маланка, як мінімум 3 разы. З сякерай, то ты павінен падняць сякеры ўверх, і у клан прыймаюць толькі тых, хто атрымае удар маланкай 3 разы. Вось такая вось фігня. Ну, вядома, што клан як бы зараз не кананічны зусім. Вось, але просто забаўна. I only shake hands after the deal's done. Давайте, может, домовимся з Зулджином на кон чаго-небудзь. Так, распавядзі мне пра сябе. Tell me about yourself. Well, surely you've heard of the notorious Zul'jin? Well, It's true. I am Zul'jin, once the fiercest troll ever to flay an elf. It was I who single-handedly united the trolls and the orcs to wreak havoc and destruction upon the Alliance during the war. But alas, we withered in defeat. Я ўжо. Wanna buy a garden gnome? Ну, типу, то бок, гэта Зулджин, які у гэтай, скажем так, рэальнасці, у якой мы знаходзімся, Зулджин, хоць і быў той, хто там вялікі вождь Арды, скажем так, аб'яднаў кланы троляў і оркаў і павёў супраць альянса, але яны прайгралі вайну, і ў выніку якраз такі ён стаў проста звычайным гандляром тут. Канону одно месца. Ну, канону тут можна нават і не пахнуць. То бок, гульня можа была бы быць кананічнай, просто што тады канон, як бы, канон пісаўся ў працэсе гульні, скажем так, робіцца гульня, і людзі, як бы, прадумваюць, як бы, што куды будзе. Вось, і як бы так усё і будуецца. Тыя, хто думаюць, што, дарэчы, вось мяне здзіўляюць трохі, чуў такое меркаванне, гэта як, па тыпу, як ДНД весці, так? Вы выпусцілі гульню, і потым вы думаеце над каноном далей. Вы просто прымяняеце прыёмы, калі вы робіце, каб ваша гісторыя не магла скончыцца, таму што інакш, калі вы выпускаеце новыя там, ну, далей гісторыю працягваеце, вам патрэбна новых злодзеяў знаходзіць, новыя па тыпу павароты сюжэта рабіць. Вам пэўныя рэчы нельга рабіць, вам нельга просто так забіваць персанажаў. Вам патрэбна ўводзіць новых персанажаў, вам патрэбна новыя сюжэтныя аркі, і нельга скончваць канфлікты. Напрыклад, у Варкрафце гэта ўсё проста, таму што гэта сусвет вайны, у якім як бы канфлікт ніколі не скончыцца. Таму тэматыка гэтай ідэі вам прапісана ў аснове як бы самого сюжэта. Так? Не важна, што там будзе адбывацца, але падзеі будуць як бы ісці далей. Вось, ўсё роўна будзе канфлікт нейкі. І таму няма абяцання, у Варкрафце няма абяцання таго, што ўсё будзе добра, ведаеце? Усе змагаюцца просто таму, што, ну, яны працягваюць змагацца. І таму вельмі проста як бы працягваць сюжэт Варкрафта, па сутнасці бясконца, пакуль, таму што гэта у вас заўсёды будзе драйв сюжэта. Вось, у чым, карацей, думка мая, тое, што ў большасці сваёй вы як бы робіце сюжэт на адну гульню альбо на бліжэйшы час, потым вы глядзіце як бы фідбэк ад гульцоў, што спадабалася, што не спадабалася, і развіваеце сюжэт з гэтага. Як бы рэагуючы на тое, што можа адбывацца, вы можете прадумваць нейкія наметкі рабіць наловачкам на будучыню, але агульна вы як бы не прапісваеце кожны радок кожнага персанажа ў кожны пэўны момант, вы хутчэй ўжо засноўваецеся на тым, што стала канонам. Вось, і потым робіце крокі далей. Вось. Але я чуў меркаванне, чамусьці хтосьці у фан-базы Варкрафта, я шчыра не, ну, я не тое, каб я толькі часткова згодны з такім меркаваннем, а меркаванне наступнае, што тыпу стваральнікі Варкрафта прадумваюць на 10годдзі, што куды яны збіраюцца адправіць гэтую гісторыю.
Гэта лухта, неправда гэта. я лічу, што гэта не можа быць такога, і ніхто так не робіць. Вось. Так, у іх ёсць некалькі пісьменнікаў, у іх ёсць па тыпу канон, але праблема ў тым, што ў іх лор вялікі. То бок, ну, каб рабіць наступныя дзеянні, вы не можаце з галавы проста дастаць персанажа, вам патрэбна перавыкарыстоўваць тое, што ёсць. Вам патрэбна вялікія веды сусвета, каб гісторыя мела сэнс, таму што інакш, калі нешта будзе проста з'яўляцца альбо знікаць, то гэта будзе праблема. Ну, яна і так як бы ёсць, каб вы разумелі. Ёсць персонажы, якія то з'яўляюцца, то знікаюць, абсалютна невядома куды. Напрыклад, ёсць персонажы, якія робяць абяцанні, а потым пытанне, куды, чаму яны гэтыя абяцанні выконваюць, просто таму, што персонажа сюжэтна няма і пра яго забылі. Вось такое ёсць. Але чамусьці ёсць упэўненасць у некаторых фанатаў, што тыпу Blizzard прадумаў усё на 10 гадоў наперад. Ну, я в гэтым вельмі сумняваюся. Ось. Распавядзі мне пра... ну я ўжо спытаў яго, хто такі. Ладно, я не магу гэта скіпнуць. Well, it's true. I am Zul'jin, once the fiercest troll ever to flay an elf. It was I who single-handedly united the trolls and the orcs to wreak havoc and destruction upon the Alliance during the war. But alas, we withered in defeat. So, you wanna buy a garden gnome? Так. Я новенький тут, распавядзі мне, што тут у вас. What can you tell me about this place? After the Alliance destroyed the Пасля таго, калі ён знішчылі другі цёмны партал, і вось яны загналі ўсіх у рэзервацыю. Alliance troops guard the settlements, making sure that no one escapes. We live here like animals. Are you interested in velvet paintings by any chance? Добра, ну яны загналі ўсіх пасля пройгрышу ў другой вайне. Вось. Просто ён кажа пра другі цёмны партал, а я нешта не памятаю, каб быў другі цёмны партал. Я памятаю, што толькі быў той, які ў World of Warcraft, які яшчэ будзе ў будучыні далёка. Я, дарэчы, я гуляў у першую другую частку. Не, у першую я не поўнасцю, я трохі пагуляў, але ўсё было на ангельскім, я тады не разумеў. Я просто гуляў у стратэжку. У другой частку тое ж самае. Мне, дарэчы, жаданне як-небудзь... Зараз ёсць рэмастары, і рэмастары ў мяне ёсць за падпіскі Xbox. Не, нават не за падпіскі Xbox. Я ўсё ж такі бандл набыў у пэўны момант. У мяне ўвогуле там праблема з гэтымі рэмастарамі. Ну, не з рэмастарамі. Мне вельмі не спадабалася, як яны Reforged зрабілі, але ў выніку я дачакаўся вельмі вялікай зніжкі, і ў выніку набыў ўсё ж такі бандл усіх 3 частак стратэгіі. Ну там за даволі тана, я не памятаю дакладна колькі, але мне даволі тана абышлося. Вось. І у мяне ўсё было жаданне прайсці поўнасцю як бы серыю, уже разумеючы, што як бы плюс-мінус разумеючы за лор, і ўсё ж такі самастойна, як гэта ў гульне паказана. Просто гульня, як бы, наколькі я ведаю, таксама не вельмі падрабязна расказвае гэтую гісторыю, то бок не настолькі супер падрабязна, як, напрыклад, трэці Warcraft. Трэці Warcraft вельмі на сюжэт націскаў. Другі цёмны партал быў аддоне да другой часткі. Окей, я аддон даклада не кранаў. Ось. У мяне жаданне прайсці гэтыя рэмастары, просто мне просто цікава, таму што гэта спосаб дакрануцца зноў да гэтых стратэгій, толькі ўжо ведаючы, як бы, ну, паглядзеўшы на сюжэт. Ось. І трэці можа быць усё ж такі рэмастар перапрайсці, але я часу неяк на гэта не знайду. Яно ляжыць і ляжыць у мяне просто. Так, где я могу Грома знайсці? Давай-ка. I don't know anyone by that name. Perhaps you'd be interested in a nice lamp? Як ти збентежився, Zul'jin? How do I buy something? Just show me what you have to trade, and I'll tell you if it's worth anything. Як вы там не пабіліся з гэтым лорам? Не, ну глядзі, як бы гісторыя цікавая, але некаторыя персанажы, то бок, напрыклад, у цябе ёсць персанаж, які быў створаны, напрыклад, у 94-м годзе, так, 95-м, ну там вось, па тыпу пра першых гэтых самых. Ну, скажем так, ну, зараз можна сказаць, самы актуальны лор гэта вось трэцяга Warcraft, ўсё ж такі ён вельмі замацаваў гісторыю сусвета. Вось, як яна павінна выглядаць. І ў выніку ёсць World of Warcraft, які цягнецца ўжо 25 гадоў, так? І у цябе ёсць персанаж, на якога, ну, ён развіваецца, прайшло ўжо шмат часу, і ў выніку персанаж усё там змяняецца неяк і расце далей. І такіх персанажаў дзесяткі, ну, рэальна да халеры. За імі можна прасачыць іх гісторыю, ёсць кнігі, якія расказваюць. У выніку у цябе ёсць як бы гіганцкі сусвет, у які ты, калі жадаеш, ты можаш паглыбляцца.
Але без жадання, ну, ти можеш якби, ти можеш просто назіраць за, ну, у любым пэўным моманце, ты ўсё роўна ў свеце бясконцага канфлікта, там можаш не парыцца, ты як бы, гэта як любы сезон доктара пачаць глядзець, любога доктара. Прыкладна такое. Адзінае, што, вядома, будуць спасылкі на персанажаў, якія ты пра іх ведаеш уже што. Напрыклад, Газлаў. Усе, зараз мы, дарэчы, сустракаемся з усімі знакавымі такімі персанажамі. Мне падаецца, ніводны зараз тут нават самы мелкі чэл з імем, яны усе былі, ну, важны пэўны момант. Вось. На сакратарь адпраўляецца 2500. Хаця, вось, ну, не гледзячы на тое, што гульня як бы і адыходзіць ад канону. Я яшчэ раз, я праслухаў яго, як мне што-небудзь набыць. Just show me what you have to trade, and I'll tell you if it's worth anything. I'm just looking. Добра, у нас ёсць прадметы нейкія. Давайте постер пакажам яму. I couldn't give you anything for that. Нічога да постера нам не дасць. Дохлы пацук. I can't use one of those. Ладно, шчыт. I've already got 5 of those. Уже 5 у яго ёсць. А пацука можа быць яшчэ раз. I couldn't give you anything for that. Ладно. Вось гэтая. Another dragon tooth necklace. I've had 4 come in this week already. Дык я ж зубоў цмока. Ты што? I want to do business. This is all I can give you. Ты здзекуешся? Shattered hand clan, but as you can see it. Клан зламанай рукі It і... doesn't quite go with my collection. Ну, добра. Можна будзе ланцужок там той разрэзаць. Вось гэту штуку? Sorry, those aren't selling right now. А вось гэта? I've already got 5 of those. У цябе 5 такіх ёсць? А ты б мне сказаў увогуле, якога клана гэта? Пацук недаацэнены, вось увогуле ніякай павагі да пацука. Лямпа з чэрапа эльфа. I'm told it's the actual skull of an elven ranger. It doubles as І a лямпачку з гэта hand-mount. зрабілі. Я забіраю. You couldn't pay me to take that. Добра. Гном? What happened to him? We found him crushed under a very large pig that had a wild strapped to its Гэтага садовага back. гнома. Strangest grin on his face, so I decided to stuff him. Окей, гэта самае. Гэта раздаўлены гном, якога раздавіла нейкая свіння, лётаючая, на якой былі прывязаны нейкая дзіўная прылада на спіне. Мы нічога пра гэта не ведаем. Добра. Давайте зараз пачнем рулетачку нашу. Тут шмат чаго ў яго ёсць. Добра, давайте рулетку крутанём, паглядзім, што ў нас выпадзе на аўторак. Все равно у меня... Давайте сцену яшчэ зменю тады ўжо. Раз такая справа, хоць пакарыстаюся нармальнымі сценамі і гэтымі самымі захопамі. А то што я? Так, ёсць. Ёсць. Угу. Зараз я вам сцену переключу. Ёсць. Пачакайце, яно нормально уже показваецца. Гук яшчэ на яго. Цудоўна. Знешні выгляд змянілі. Вагу я ўключыў. Ёсць. І ідзем у бота, забіраем нашу інфармацыю па гульнях. Ёсць. Да, даем. І пазбаўляемся ад каапаў. Так, каап, дайся ёкамас туды жа ідуць. Па-па-па-па-па-па-па-пам. Анекдот туды жа ідзе. І вось, каап-мод. Мне падаецца, ўсё астатняе нармальна. Добранька. Давайте перамешваем у нас наш спіс. Каб у нас больш драмы было. І... Паехалі тады.
The Medium у нас завтра будзе у нас Харарок на заўтра на аўторак. Будем праходзіць далей, у нас уже была яна один раз перамагала ўжо. Мы хто не ведае, The Medium гэта якраз таки зроблена Bloober Team. Яны жа зрабілі рэмейк другого Silent Hill, і The Medium гэта была хутчэй падрыхтоўка да рэмейка. Альбо мне такое адчуванне, што, скажем так, яны зрабілі спецыяльна ў вайбе Silent Hill, каб прадаць Konami ідэю таго, што яны могуць зрабіць файны рэмейк Silent Hill. І наколькі я ведаю, ну, зараз друзі яго, дарэчы, праходзіць, наколькі я ведаю, ён даволі файны атрымаўся. Я сам яшчэ жадаю яго пагуляць, ну, рэмейк канкрэтна. У The Medium я трохі гуляў. Вось, і было бы файненька паглядзець, нам толькі там пачварка вылезла. The Medium расказвае гісторыю у старым закінутым санаторыі дзесьці ў Польшчы і следуе за галоўнай гераіняй, якая мае здольнасць бачыць адначасова ў сусвет жывых і ў сусвет мёртвых. І якраз такі ў гэтым месцы, у гэтым санаторыі закінутым якраз такі нешта адбылося такое, што прывяло нейкую пачвару з іншага сусвета ў наш, і ў выніку пазабівала шмат людзей. Вось. Так. Па-па-па-па-пам. Я зараз адзначу яе сабе як пераможцу. Пераможцы. Ідзем у нас у самы низ. Адзначаем сабе The Medium. Колькі у яе пунктаў было? The Medium. 16900. Неблага вельмі. Шакатары, дарэчы, вельмі блізка была па пунктах. То бок, у прынцыпе, яны мелі аднолькавыя шансы. The Medium. Так, выставляю час. Ёсць. Добра. Цудоўна. Ну што, паехалі тады далей. Далей будзем праходзіць гэта самы Warcraft Adventures. І ён у нас. Вось ты. Давайте па меркаванні наконт Warcraft Adventures. Яшчэ у нас не канец, як бы, стрыма. Але, а чаму? Быццам бы музыка з'явілася, якой раней не было. Дык вось. Меркаванне наконт Warcraft Adventures. Не гледзячы на то, што не канец стрыма, але на выпадак, калі я забуду. У Warcraft Adventures яна файная, то бок малёнка зроблена файна. Хоць яна не гледзячы на то, што яна не выйшла, яна, гатовая гульня, па сутнасці. Яе адмянілі за некалькі тыдняў да яе рэліза. То бок у яе, па сутнасці, з таго, што мы бачылі, гэта трошкі паліроўкі і не хапае агучкі ў некаторых радкоў. То бок, па сутнасці, паліроўка засталася такая. Вось, яна, па сутнасці, гэта гатовая гульня. З гатовым сюжэтам, гатовай гісторыяй, нейкія пэўныя радкі яшчэ пазапаўняць, але гэта мелкія штукі. Гэта шчыра там робіцца за залежнасці ад таго, якая кампанія, як яна кранчыць, а Blizzard, вядома, была сваімі кранчамі у той момант. Гэта якраз такі было тое, што можна было зрабіць за тыдзень, за два, то бок таго ж яго не хапала. Вось. Вось такая штука. Так што, ў прынцыпе, ўсё добра, ўсё файна. Можа быць, сюжэтна я не вельмі разумею, чаму яе адмянілі, таму што, ну, гэта была бы пачатак цэлай серыі point-and-click квестаў у свеце Варкрафта, і гэта, можа быць, была бы першая частка ў гэтым напрамку, скажем так. Можа быць, з-за таго, што point-and-click квесты не вельмі ўжо прадаваліся ў гэты момант і шукалі нейкія іншыя падыходы. Можа быць, яны, ну, карацей, унутраная праверка, трошки дзіўна, што яна як бы не прайшла яе. Я думаю, яна бы лёгка прайшла. Вось. Мы бы хоць і мелі зусім іншы сусвет Варкрафта зараз, але, ведаеце, ўсё так будуецца. Вы ніколі не... Калі вам падаецца, што нешта ў гульне кананічнае, яна доўга цягнецца, насамрэч, гэта наборы выпадковых рэчаў, якія зараз канон. А раз ужо канон, то ўсе такія, ну, блін, гэта так і было заўсёды. Так было, толькі да гэтага ішло, толькі так і магло быць. Не, насамрэч. Усё магло быць зусім па-іншаму, магло быць пра гісторыю пра Трала, які вы зараз знаёміцца якраз такі з Громом Хелскрімом, і гісторыя Warcraft 3 ад гэтага нават стратэгія не вельмі бы змянілася ад гэтага. Закінутыя польскія санаторыі ніколі не зраўняюцца з беларускімі. Заброшкі, яны паўсюль заброшкі, я скажу. Залежыць ад тэрыторыі, у якой краіне гэта можа быць проста прыводзіць да таго, што вы розных людзей там можаце проста стракаць. Ось.
розных персонажаў абсалютна. Ну і пытанне, дзе больш небяспечна яшчэ. Oh, sorry, those aren't for sale. Так, это я But уже they're пытал. marvelous, aren't they? A testament to my deal-making prowess. I got them from the orcs of the Shattered Hand clan. They wear those things in place of their ruined left hands. They traded their most prized possessions to me for ale money. Talk about desperation. My collection's almost complete. План разбітай рукі. Яны носяць вось гэтыя розныя прыблуды замест сваіх разбітых левых рук. І там адкрывашка літаральна ёсць. І карацей, зараз яны гэты клан прадае літаральна свае вось гэтыя прылады на то, каб ён ім грошы на бухло даваў. Вось у яго амаль поўная калекцыя. That once belonged to Lothar, the leader of the Alliance. That is, before he was mauled by a group of bloodlusted ogres. Типу сядло, якое належало Лотару. Окей. Oh, matching stemware from the Temple of the Damned. If you buy the set, I'll throw in a free spatula. I think I'll pass. Ні, гэтага, дзякуй, мне ўвогуле не патрэбна. What's that? Книжка магії. Priceless. That's what that is. A book of spells used by an authentic ogre mage. You can't afford it. Trust me. Книга, яка належала огру магу. Окей, як скажеш. Давайте апошнюю тут оглядеть. Гармата. Cannon is from the deck of an ogre juggernaut. Does it work? Sure, as a flower pot. Добре, валим отсюда, хопить. Это не вы клан разбитой руки? Не, у вас руки на месте. Are you okay? I will be in a minute. Он подобно на ветерана, який андлює своїми медалями. Now I'm fine. Ну, я адзінае, што я магу падумаць, чаму яно магло не прайсці ўнутраны кантроль якасці. Гэта з-за таго, як паказаны оркі. Ну, тыпу, оркі ў Варкрафте трошкі, ну, вось гэтыя хлопцы, можна сказаць, вось літаральна гэтыя. Вось. Можна сказаць, гэта самае, Blizzard, карацей, прасоўвае оркаўскую прапаганду, тыпу, вось яны сапраўдныя, такія хлопцы пад пад'ездам проста сядзяць. Вось, але насамрэч, як бы, ну, тыпу у свеце Варкрафта гэта ўсё ж такі две раўныя фракцыі са сваімі плюсамі і мінусамі. Вось. Оркі не самыя лепшыя хлопцы, але і пры гэтым і альянс таксама непрыгожая ў выніку мы маем як бы канфлікт абсалютна проста падыходаў і ўжо ненавісці паміж двума фракцыямі. Пры гэтым у World of Warcraft іх ўжо шмат разоў сябравалі і, ў прынцыпе, можна сказаць, зараз у бягучы момант яны па тыпу дзве фракцыі сябры. Але ў гэты пэўны момант гэта якраз такі ўнутраны канфлікт, ну, па тыпу унутраны канфлікт Азерота, скажем так, у сусвеце Азерота, у якім яны ўсе паміж сабой б'юцца. Гэта даволі моцна напіваешся. So what if I am? I killed 18 men and a half dozen dwarfs during the war. Now look at me. Living in a settlement like a Почекайте-ка. tamed animal. This ale's the only thing I got left. Мне падалося, альбо там нехта смяяўся на запісу. Мне падаецца, зараз на запісу, ось аўдыёзапісу у Орка, нехта пасмяяўся. А, не. Гэта выпівай, не, вы забейце, гэта вось гэты чел проста выпівай на фоне. Are all the orcs here like this? Oh no. Some have become pitiful wretches who do nothing but drink black ale from dawn till dusk. Не, мне падаецца, гэта было проста ён глыкаў падыпаў. You're a mess. Bah! Who do you think you are? Hellscream himself? Так, гэта гук выпівання, адзін з гукаў выпівання вось гэтага чала вось тут. 100%. Просто ён гучыць больш як смех.
І дзе гэты Hellscream, ты не ведаеш? Hellscream. Where is he? Keep it down! Even if I knew, I wouldn't tell some stranger. Maybe I can help. There's nothing to be done, whelp. Why don't you just get yourself a bottle and settle down? We'll talk some other time. Добра, карацей, нічога яны мне дапамогуць. Давайте да гэтага самага. Вось, мне падаецца, я магу адпіліць і забраць з сабой вядро гэтае. Мінус ланцужок, і вядро пайшло са мною. А ножовачку ты навошта, блин, у колодзеж кінуў? А верні назад. Не можем, это моя любимая ножовочка. Так. There's 14 ways to skin a dwarf, skin a dwarf, skin a dwarf. 14 ways to skin a dwarf, and here is number 13. Wrap his beard around a plank, give that plank a mighty yank. Peel him right down to his shank, and now there's 12 more. Hey, who invited him? This is a private party. No strangers join without my say-so. Not since those pig-rustling gnomes came around. Pig-rustling gnomes? І вось гэта клан на разбітай рукі. Бачыце, у іх левай рукі у ўсіх адсутнічаюць. If you have something to say, say it. І гэта па тыпу адзін з галоўных, таму што, ну, як мінімум, яго рука засталася, вось гэты пратэз. Я мяркую, што гульню маглі б адмяніць праз яе несур'ёзны тон, падобнага не было ў Варкрафтах. Ну, не, глядзі, як бы былі комік-рэліфы з аднаго і другога боку. Ну, тыпу, гномы і гобліны, яны заўсёды былі комік-рэліфамі такімі. Ну, то бок, у цябе сур'ёзная тэма, але потым нейкая абсурднасць. Варкрафт заўсёды быў трошкі дурнаваты у сваім сэнсе, то бок, каб кампенсаваць вось гэтую сур'ёзнасць і праблемнасць як бы сусвета. Ён не змрочны сусвет, як бы, калі на яго просто паглядзіш. Ну, глядзі, як бы адначасова тут ёсць кроў, там забітыя оркі, там мы літаральна дзіду з галавы ў орка дасталі. І тут раптоўна неяк быццам бы прыніжаныя вось гэты Золджин, якія важныя як бы персонажы ключавыя. Я не ўпэўнены, то бок, ну, скажем так, зараз бы Blizzard такую гульню бы пропустила. Вось, я думаю, зараз бы яны не, ну, скажем так, калі бы ўзровень ацэнкі сваіх прадуктаў у Blizzard быў такі ж, як зараз, і ён быў тады, я думаю, што зараз бы ён прайшоў лёгка. Гульня гатовая, чаму нам не выпусціць? Гэта літаральна проста грошыкі. Ну, я думаю, яны бы не вельмі задумваліся над гэтым. Але тады ў іх было нейкае па тыпу бачанне, што яно павінна быць так, альбо не па-іншаму. Зараз яго, ну, як бы яны прытрымліваюцца, але пры гэтым забіваюць на пэўныя рэчы абсалютна на фанатаў, і яны больш выконваюць. Ну, гэта змена ў кіраўніцтве і змена ў тым, як гэта працуе. Ось, і зараз яны, у прынцыпе, працуюць над тым, каб задаволіць інвестараў, і гэта заўсёды звычайна прыводзіць да, ну, як бы ў доўгую прыводзіць да зніжэння якасці. Таму што калі задавальненне інвестара важней, чым задавальненне таго, хто потым купляе, то, ну, вы бачыце, гэта ў выніку ўсё правал. Таму што літаральна ўсе правалы Blizzard, калі яны нешта выпраўляюць зараз, гэта яны выпраўляюць ужо пасля таго, як іх інвестары не задаволены. То бок яны зрабілі нешта дрэнна, яны спрабуюць зрабіць любыя штукі, каб задаволіць інвестараў. Калі інвестары не задаволены, то як бы у гульцы ў гэтым як бы ніяк не ўдзельнічаюць абсалютна. То бок гулец як бы не той, каго гулец не задаволен, перастае набываць, за гэтага падаюць графічкі, тады становяцца незадаволеныя інвестары. Вось, але гэта не заўсёды з-за гэтага, напрыклад, просто дрэнна рэкламу правялі, рэкламную кампанію правялі, лічбачкі ўпалі, але гульцам спадабалася. І ў выніку яны такія: блин, ну тады мы, крацей, будзем працягваць тое, што мы робім, ну, будзем рабіць, як рабілі. То бок там, дзе было дрэнна, мы вернемся да таго варыянта, дзе было дрэнна, але графічкі ўверх раслі. Ну, вось, як бы, адрыванасць ад рэальнасці. Зараз так прайшла б, што мабільны Warcraft, што Hearthstone падобны ў гэтым тоне. Так. Ну, па тыпу, як несур'ёзны спін-офф такі. Ніяк галоўная, як бы, частка. That's not gonna happen. Lowhand, напітыя оркі гэтыя. Давайте паразмаўляем з ім.
Што яны, карацей, нешта незадаволены наконт, ну, не дапускаюць да сваёй вечарыны, да гэтага, таму што за гэтых самых дагоблінаў, якія насіліся за прасючкамі. Вось, мне падаецца, мы гэтым неяк паўплывалі. What about pig rustling gnomes? The thieving little devils came here last night when we were all cold, napping. They snuck up on our camp, and by the time we came around, all but one Іх of our парсючкоў pigs was скралі гэтыя самыя. The pigs didn't fly out of here, that's for sure. Окей, вельмі смешна. Глядзіце, якая справа. Карацей, гномы скралі іх парсючкоў. Я думаў, што гэта яны, тыпу, прыйшлі нешта... Ну, карацей, добра. Яны... Гэта вось тых парсючкоў, якіх мы бачылі ў гномаў, гэта скрадзеныя парсючкі ад оркаў. Праблема ў тым, што мабільны грак хутка знікне. Ну так вось, справа ў тым, што гэтую гульню, то бок па логіцы зараз бягучага Блізарда, гэтая гульня нават з нізкімі продажамі, яна бы, тыпу, акупіцца, не акупіцца. Які сэнс трымаць на паліцы тое, што табе можа прынесці грошы? Гэта ў логіцы любой кампаніі, гэта не халеры сабе ў вас грошы, што вы можете сабе такое дазволіць. Гэтая гульня распрацоўвалася 18 месяцаў, 1,5 гады. Вось, яна ў распрацоўцы прайшла. І ў выніку яна не зарабіла ніякіх грошай назад. Нашкодзіла бы яна Блізардам? Магчыма, так. Я думаю, і людзі навокал, ну, і па тыпу і гульцы былі іншыя, і кампаніі былі іншыя. Вось, і стаўленне да проста выкідвання чагосьці на, ну, неякаснага на рынак, гэта магло прывесці ў выніку да падзення, але можа быць і не. Я не магу дакладна сказаць. Я думаю, што дапаліраваць яе трошкі і ўсё нармальна. Адзінае, што так, я не вельмі згодны. Візуальны стыль, усё добра, намаляваная яна добра. Можа быць, канкрэтна сцэнарная яна не вельмі ўдалая. Ну, хаця, мне падаецца, Blizzard тады, у той момант, яны не ведалі, што яны будуць рабіць з трэцім Warcraft'ам. Ну, то бок, у моманце 97-98 года, наколькі памятаю, яны трэці Warcraft яшчэ не ведалі, ён настолькі на ранніх этапах распрацоўкі быў. Яны спрабавалі тады зрабіць з Warcraft'а, па сутнасці, нешта па тыпу World of Warcraft. Кіраванне ворбандамі, нешта такое яны. Толькі тыпу World of Warcraft, але з кіраваннем некалькіх персанажаў. І та адсюль 3D-шнасць узялася. Трэці Warcraft атрымаўся такім, як атрымаўся, абсалютна выпадкова. Абсалютна выпадкова. У іх не было бачання гульні. Яны проста зрабілі і, тыпу, ну, нармальна, добра атрымліваецца. Паехалі далей. What happened to your hands? Are you mocking us? Does this amuse you? Well... Of course he's amused. You are members of the Shattered Hand clan, the fiercest warriors in all of the Horde, and look what you've done to yourselves. Shall I tell you of our clan? Ці трэба нам распавесці пра наш клан? Заг-Заг. Zug-Zug. Zug what? Oh, okay. The Shattered Hand has an ancient tradition. When a young warrior comes of age, he cripples his own left hand with the hammer of the chieftain. The hand is then replaced with a weapon suited to that warrior's character. In time, the weapon becomes an integral part of each clansman. And would any of you like to tell this orc what you did with your weapons? I didn't think so. Ну і ось, карацей, оркі, якія засталіся, яны самі сумуюць, яны прадалі свае рукі, вось гэтыя. Карацей, як яны атрымліваюць свае рукі? Рука разбіваецца лідарам клана, то бок гэта, ну, такі рытуал, вось. Ён ламаецца лідарам клана і потым замяняецца на пратэз, які зброю, якая падыходзіць па характару гэтаму ваяру. Вось, і гэта самае па тыпу, ну, яны сябе называюць самым ярасным кланам увогуле ва ўсёй Ордзе. Вось такая справа. Ну і ў выніку вось у нас ваяры, якія без рук і нават без пратэзу, якія былі дадзены ім, яны як бы становяцца часткай іх духа па тыпу. Вось такая ідэя. Але, як вы бачыце, ну, вось такім занепадзе. Blizzard тады былі ідэалістамі, альбо шэдэўр, альбо ў сметніцу. Тое ж самае сталася StarCraft Ghost. Ну, вось, шчыра, і гэта былі па мерках таго часу вельмі неблагія праекты. Ну, то бок, гэта тое, што зрабіла Blizzard, але ў выніку ўсё ператварылася, як звычайна, проста карпаратыўная структура. Карпаратыўныя структуры
маюць тэндэнцыю разваліваць як бы мастацкія праекты. Ось. Яны могуць, яны у пэўны момант яны могуць выдаваць нейкія неблагія вельмі рэчы, вельмі якасныя, але калі яны пачынаюць эксплуатаваць нейкую ідэю, яны высмоктваюць за яе вельмі шмат. Я скажу, што World of Warcraft яшчэ на здзіўленне, ён як бы дрэнны, але са сваімі мінусамі, але яшчэ нейкім цудам, трымаецца. Але вось хутчэй асноўнае, што раздаражняе гульцоў, гэта забіванне на гульнявую базу, то бок на саміх гульцоў. То бок гульцы адчуваюць, што на іх забілі проста. Вось. А што бы ні было, гульцы проста адчуваюць у розных мелкіх момантах, кожны бачыць сваё. Тыпу, але пры гэтым агульна яшчэ па тыпу сусвет прываблівае. Ось. Скажем так, людзі прыйшлі спачатку для вось нейкага сусвета і лора, а засталіся для кам'юніці, таму што кам'юніці яшчэ жывое і даволі неблагое. Ось. Ну, але зноў жа, па тыпу, каго цікавіць Warcraft Rumble, таго не будзе цікавіць World of Warcraft, я думаю. Таго, каго цікавіць World of Warcraft, можа цікавіць Warcraft Rumble. Ну, карацей, дзіўныя рэчы адбываюцца. Ось. Адна з тых серый, якія бы хацеў, мне падаецца, пабачыць, вось такіх вось старых серый, вяртанне гэтага самага Command & Conquer. Таму што там нейкая гаворка была, што будзе, можа быць, новая частка, але я так разумею, што там же чалавек, які, па-моему, рабіў, ён нешта помер, не? Я магу памыляцца, па-моему, ён уже не можа нічога, не будзе з ім нічога. Але ў любом выпадку, Command & Conquer вельмі цікавая серыя у сэнсе сусвета і падзей. Я бы хацеў больш гэтага. Вось. Я бы хацеў Warcraft 4, скажем так, яшчэ стратэгію. Якая канкрэтна стратэгію, якая была бы сінглплеерная варкрафтаўская гульня з напрамкаў у сюжэт. Вось такога мне хацелася б. Такога зараз няма. World of Warcraft сюжэт расказвае па кропле ў, паўгады. Ось, гэта вось апошні сезон World of Warcraft, дарэчы, на яго паскарджуся. Сюжэта не дадаў там сюжэт можна расказаць апошняга сезона літаральна ў 3 сказы і ўсё. Ну ладно, можа не ў 3. Ну, тыпу, гэта 5 хвілін на расказванне максімум гісторыі і пры гэтым адчуванне філлера. То бок, быццам бы нам проста кінулі гульцам філлер. Добры пачатак гэтага дапаўнення. Першы сезон ўсё цікава, а другі сезон вось вам філлер, пакуль мы прыдумваем, што мы з гэтым рабіць будзем. Ачмурэнна. Я чуў, распрацоўшчыкі WoW зараз нейкія актывісты адчольвае, і ў гульне з'явіліся спрэчныя рэчы. Ды не. Ну, тыпу, я не ведаю пра каго, проста, пытанне пра якога актывіста. Вось. Проста непаразуменне я бачыў шмат непаразуменняў з па тыпу тымі, хто працуе ў Блізардзе. У Блізардзе насамрэч працуюць людзі, якія працуюць у Блізардзе па 15 гадоў. Яны там у Блізарда, скажем так, праз даўжыню таго, як ты працуеш у Блізардзе, людзі звычайна падымаюцца на нейкія пазіцыі. Абы хто там не з'яўляецца. Я не кажу пра тых там CEO розных самых галоўных. Я кажу пра тых, хто лідуе праектамі. Вось. І людзі гэта звычайна тыя, якія зрабілі даволі крутыя рэчы ў сусвеце Варкрафта. То бок, тыпу, на гэтай пазіцыі застаюцца вось гэтыя людзі. Таму проста так абы хто там звычайна не прыходзіць. Там можа прыйсці чалавек, які рабіў штуку для там па тыпу 3-го Варкрафта, напрыклад, на галоўную пазіцыю. Хтосьці, хто у самых першых там пачатку Варкрафта як бы рабіў. І часта гэтых людзей называюць, што па тыпу, там абы хто зараз Blizzard зусім скаціўся, і гэта зусім не тыя людзі, якія рабілі нам крутыя гульні. Насамрэч, гэта тыя людзі, якія рабілі крутыя гульні, праблема ў карпаратыўным падыходзе. Праблема карпаратыўнага падыходу ў тым, што матывацыя і дзеянні у карпорацыі у гульнявой любой, яны выконваюцца на жаданні не гульцоў. Яны не глядзяць на гульцоў, каб прымаць такія рашэнні. Яны глядзяць на тое, што жадаюць інвестары. І яны спрабуюць зрабіць шчаслівымі сваіх інвестараў. Гульцы тут увогуле ў гэтым ланцужку удзельнічаюць толькі тады, калі гульцы пакідаюць гульню, проста закідваюць яе. Але што да чаго гэта праводзіць? Гульня памірае. То бок у выніку атрымліваецца, што гульцы доўга жадаюць чагосьці і не атрымліваюць жаданага і сыходзяць, таму што не вытрымліваюць. Вось. А пры гэтым карпорацыя не рэагуе на гэтыя заявы, таму што пакуль яны не сыдуць, яны нічога рабіць не будуць. А калі гульцы сходзяць, яны такі, праект праваліўся, мы пойдзем далей. Вось такая вось праблема. Ну, як бы,
Самі можете рабіць выснову, як гэта працуе. І ціск будзе зверху весціся, нават на крутых распрацоўшчыкаў будзе весціся, калі дастаткова доўга весці ціск, яны пачнуць рабіць не тое, што жадаюць гульцы. Таму што падмяняецца у гэтым ланцужку, жаданне аднаго падмяняецца на жаданне другого чалавека. Ось такая праблема. Ось, я не ведаю, ну, калі у цябе ёсць пурбай канкрэтна які чалавек, то, ну, трэба глядзець канкрэтна, таму што я пра тое, што людзі часта блытаюць, я часта бачыў, што тыпу, ну, я хацеў просто думку такую прасунуць, што тыпу, я часта бачыў, як вядучыя ролі ў кампаніях абвінавачваюць у тым, што там абы хто па тыпу заняў пазіцыі, а гэтыя людзі не абы хто. Я занадта часта гэта бачыў. Вось. Просто гэта па тыпу мне шкада гэтых людзей вось у гэтым выпадку. Калі насамрэч дрэнная гульня атрымалася не з-за іх, яны насамрэч ведаюць, што яны робяць. Просто што не кожны чалавек, нават калі ты добры мастак, не кожны чалавек можа добра пад ціскам працаваць, скажем так, і зрабіць, ён не ў тых умовах, каб рабіць тое, што ён жадае, ён робіць тое, што жадае іншы чалавек. Вось, таму што яны ўсе наёмныя працаўнікі часта. What's that you drinking? We were drinking black ale, but we seem to have run dry. Ugh, flat. Potent stuff. Enough of this dribble. Who wants to sing another song? Чакайце-ка. Wanna sing? There's nothing left to drink. Я ведаю, дзе бухлішка, калі іх забыць. Добра, давайте сидзем ад іх. І мне ма чаго піць. О, огр тут. Карт пасянс раскладвае. А чаму я не магу нічога рабіць? Гульня? Каб вы разумелі, я... анімацыя пакуль не дайдзе, я нічого хутчэй ўсё не зраблю. Гульня, я не магу нічога рабіць. You've nibbled that bone down to the marrow. There's no more meat left on it. Now shut up so I can think. Sorry. Добра, оркам патрэбна бухло, а гэтым хлопцам патрэбна мяса. Я бачыў мяса ў оркаў, і я ведаю, адкуль узяць бухло. Зараз усё зробім. Look at you. Look at me, sitting here, bored out of my mind, while I should be practicing my magic. But no, you had to trade my spellbook to the troll for a leg of wormy meat. Wormy, but tasty. Uh-huh. Well, your little snack just cost me a lifetime's worth of study. Because of you, I'll never reach the level of mastery attained by Cho'Gall. I hope you enjoyed it. Oh, I did. Що? Я могу дзейнічаць? Не, ўсё яшчэ не могу. Во, зараз з'явілася. Так, огр. Конфлікт у огра. Як ви бачите, огр ён у нас двухголовый, тут у нас у гэтым сусвеце. Унутраны канфлікт яго. Адна палова жадае займацца магіяй, але другая палова прадала гэтую кніжку магіі у Зулджину, як мы ўжо ведаем. Вось, і нам патрэбна, ну, як бы, я так думаю, каб зрабіць яго задаволеным, нам патрэбна вярнуць яму яго кніжку. Могу туды сходить? Давайте попробуем поразмаўляць хотя бы, потому что я уже ведаю, что патрэбна рабіць. Hey, we got a visitor. Maybe he's got some... Begone, Orkling, or we'll pluck out your eyes and stuff the holes with burning cinders. Food. Хлопцы, I'm not hungry for that. не тое, огр. Looking for Grom Hellscream. Я шукаю грома Хелскріма. А ё-моё. Добра, іх гэта толькі раззлавала ідэя. Добра, это яго толькі злуе. А, ён хутчэй за ўсё. Яны ахоўваюць грома. Will you just shut up? Be on your way, Orkling. There's no Hellscream here. Давайте яшчэ раз. I'm looking for Grom Hellscream.
Ну добре, ні, гэта рэпліка паўтараецца. Know anyone by that name? You may as well search somewhere else. Then who's that guy that's always yelling? Will you just shut up? Be on your way, Orkling. There's no hell scream here. Добре, бярем, вяртаемся да... Ну, хопіць по мне страляць своими маланками. Дальше у меня есть что-нибудь там поузаимодействовать? Не, падается, не. Добро. Есть идея, отправляемся на дирижабль. Идем до этих самых. У меня есть ведро. Давай, полетели. Газлоу, отвези меня. Вертаемся у Дурнгол. Да гномам. У гномаў ёсць бухлішка, яго мы можам скрасці. Яна там усё роўно нічога не робіць, правильно? Так, вось L. Сюди набираем. Отдаем яго оркам. Оркам гэта самае. Ёсць. Отдаем яго оркам. Оркаў забираем мясо. Давай. Парсючок, хопить. Оркаў забираем мясо. Мясо относим огру. Огр становится задоволенным, альбо нешта яшчэ адбываецца. Магія, і мы апынемся каля грома Хелскрима. Усё, продумано. Супер план. Но мы скрали свиней, будет справедливо скрасть их бухло, так? Нормальный такой обмен. Так, вы. О, глядите. Блин, сгорела курица на праце. Так. Глядите, что есть. Черный эль. Didn't I tell you this stranger would help his brothers out? No. Never mind them. Come join us. Eat, drink, and some meat. Join us. Now all we need is a good game. Как бы было весело, яшчэ карты им треба было бы дать. Ну, у меня есть там карты. У огра. Можно его одненько добрать. До речі, можна еще нечто у них пару... Ну добре, вони як мінімум їжею поділилися. Оп. Я могу ще м'ясо забрати, ні? Тільки гэта кавалок, добре. Не, уже будет эта анимация каждый раз проигрываться. How could fate have been so cruel? If only that ogre mound hadn't collapsed on your head. It's okay. It didn't hurt much. Hurt much? I don't care if it hurt. It reduced you to a blubbering imbecile. Thanks to your incessant appetite, I don't even have my spell book to keep me occupied. You seem awful upset. You must be hungry. I'm hungry. Короче, там було некий інцидент з падінням на йому на голову. Чагось, я так не зрозумів, чого. На його другу голову. І у виніку також атрымалася, што гэты самы ён утупеў на одну голову, і у выніку ён нормально не можа сысці адсюль. І кнігу яшчэ прадзяўбаў.
Та я тільки не впевнений, як вони ходять, огри, я ще не впевнений, як я працюю їх. Hey, what are you doing? I don't want to go there. Hey! Добре. Мясо там ему поклали. Зараз возьмем карт. My cards! Get back here, you thief! Ну, бач. Крали карту огров. Так, тримайте карти. Cards! Ah! Let the gaming begin. But first, let's talk about price. What are these worth to you? Nothing in trade. Nothing in trade? What? What are you staring at? No, don't even think about it. No, no! Серьезно. Ну, ось за гэта, ко мне падаецца, за гэтага момента могли Blizzard тады не пропустить. Яны адабралі ў яго руку яго. Ну, скажем так, не таму, што ён дрэнны нейкі. Ён вельмі, скажем так, не ў стылі оркаў, якія былі раней. Вось і ўсё. Зусім не ў стылі, карацей, папярэдніх гулян. І ў выніку яно выбіваецца вельмі моцна. Але зноў ж уже зараз бы прапусцілі проста. Альбо яго загарнулі бы яшчэ на этапе планавання. Не ждаеш сабе ў калекцыю гэта? Мне патрэбна кніга для цябе. Дапаўненне да твоей калекцыі. Oh, go ahead. Take anything. Anything you want. Давай-ка книгу. I'm just looking. Давай-ка попробуем забрать. Pay me to take that. Я могу что-нибудь забрать яшчэ? You break it, you buy it. It's already broken. Добро. Что-нибудь хоть можно забрать? Гнома? I've had enough of gnome. I don't want that. I don't want that. Ну добро, да и пофиг тады. Давайте книгу отдадим Огру. И тогда можно яны нам скажут, где Hellscream. И он програў самому сабе у гэты самы камень, ножницы, бумага, так? I'll return your spellbook to you, but in exchange for it, I want to speak with Hellscream. My spell book? You've done a great service by returning this to me. But there's still no Hellscream here! Now be gone before I disintegrate you! Hey, we could trade that for more food. О, блин. Ну, что за холера? Ooh, the Eye of Kilrog spell. Johanna, Graka, Knock. Oh. Aha! The dreaded rune spell. There's nothing quite like blasting unsuspecting humans into tiny bits. Gothgara Nal Zandura. Понеслося. If you think returning
returning what's rightfully mine makes you welcome here. You're wrong. I've warned you before. Now feel the wrath of Mugroth. Да ё-моё. То бок ён усё яшчэ не згодны мне дапамагчы. Давайте паспрабуем яшчэ. I don't think he's in the mood to talk right now. I'd have to get inside to take a better look. Is anyone in there? No. If you think returning what's rightfully mine. Так. Я спробую порозмовляти з тим, хто в печорі. Там ми коли... Із печори хтось відказує ні. Окей, добре, там нікого нема. Хлопці, ви тут у порядку? Jeszcze mięso może. Оп, jeszcze mięso. З ними взаємодіяти нельзя. У їх парсюжок збіг. Looks like the gnomes made off with their last pig. Nah. There's nothing left to... Ну, добре. Гному скрали опошнього парсючка. Ну, давайте мясо гэтае тады. Ну, мы же ободва счастливы зараз, так? Zahana, Graka, Nak. О, ён... А, блин, ён сам сабе на свой же заклён. Лол. Окей, неплохо. Давайте костку эту заберем. Зустріча з громом. So, you got past old Mugroth, huh? Impressive. Now just one more thing before your blood paints these walls. Who are you? My name would mean nothing to you. But yours means much to me. Hellscream. And you've come to claim the reward. I like your spirit, whelp. Perhaps I'll give you an honorable death instead of just throwing you to the pit worms. Loktar! Wait! I didn't come to fight. I came to talk. I know much about the humans. I'll hear him out. And in all that time, you never saw another orc? Never. I've sworn to make the humans pay for what they have done to me. Your need for vengeance makes you strong. I wish the rest of the Horde had that kind of spirit. Loathe the weakness and apathy that has infected the clan since the war. I have seen this too. It grieves me deeply. I will allow it no longer. The Horde will be a force of war once again, or I will die making it so. I'd like to help you if I can. Then you shall, young brother. Join us tonight at the Fire Circle. We call ourselves the Warsong Clan. Warsong? Why? You! Get out! And that goes for anyone else who wants to drink that poison! How can we be powerful if we pour weakness into our own bodies? I have news. The Frostwolf clan has agreed to join its forces with ours.
We will unite at the next dark moon, and our first priority will be to put a stop to rend and maim. Rend and maim? Two orc brothers who are in league with the humans. They are sabotaging the Horde in exchange for money and favors. We need to learn more about their methods and crush them. So tonight, we raise our clan banners together! Warsong and Frostwolf! Destiny has brought you to us, and now it takes you away. I have told you where the Frostwolves dwelled. Go then, brother, and learn what you can of your past. Апошні кавалак анімацыі быў на аўтаматычнай агурцы. Мне падаецца, што гэта хутчэй за ўсё фанаты ўжо дадалі вось гэтую апошні кавалак, ну вось там, дзе не хапала рэплік. Таму што я сумняваюся, што Бліззарды для ўнутранай працы бы такое рабілі. Я не вельмі бачу сэнсу. Такога раней было складана атрымаць, ну, агучку аўтаматычную. Это хутчэй за ўсё сучаснае дапаўненне. Анімацыя ачмурэнная, ну вось наконт таго, што канкрэтна, калі ідзе кат-сцэна, гульня ачмурэнная проста. Ну, яна вельмі кайфовая. А вось гэтыя моманты з оркамі некаторыя, вось, ну, проста ў геймплейны момант, яны па тэматыцы і настрою вельмі адрозніваюцца. Але пры гэтым, калі паглядзець, вы зараз паглядзеце проста на пейзажык. Это 97-98 год. Ну, распрацоўка шла. Яна ж ачмурэнна выглядае, ну, па тыпу візуальна. Я ведаю, што, падаецца, там было паляпшэнне якасці, то бок гэта можа быць... Я не ўпэўнен, дарэчы, гэта версія з паляпшэннем графікі, альбо без паляпшэння графікі, таму што, зноў жа, ёсць розныя зборкі, людзі па-рознаму збіралі. Ёсць розныя патчы, якія па-рознаму гэта робяць. Вось, і яна выглядае вельмі файна, яна крутая. Так. Конкретно, як, скажем, адзінае, што маглі яны... Оп, паехалі, уі! Адзінае, як я магу сабе уявіць, што нешта пайшло не так, гэта канкрэтна сюжэтна і па прадстаўленню гэтых самых... Якіх? Што за... Халера? А, ну тыпу, вось можна падняцца. Гэта самае, адзінае, што магло пайсці не так, гэта па тыпу Blizzard загарнула літаральна за сюжэта, альбо за сцэн нейкіх, якія, ну, просто па тыпу не складывалася гісторыя ў нешта такое. У астатнім... Што? Я уже не могу так спусціцца? А, ну мы уже спусціліся тыпу один раз, а далей мы будем просто шляхам пользоваться, карыстацца. А, не, вось зараз ты едзеш. Я не разумею, што за халера, што мне не падабаецца. О! Я могу спуститься на шчыце? Разумеў, карацей. Глядзіце, куды мы ідём зараз? Для тых, хто не разумее. Галоўны герой из клана Frostwolf, гэтага ледзянога воўка. Вось, ён з гэтага клана. У яго як мінімум ёсць кавалак гэтай самай тканіны з сімвалем клана. Гэта адзінае, што яго засталося ад маці. Ну вось, ён зараз гэтай штукай, ён даведаўся, што ён з гэтага клана, ён зараз спрабуе якраз такі адправіцца да гэтага клана, таму што яны збіраюцца аб'яднацца. Warsong, песні вайны, і... Выглядзіце, скейт. Сур'ёзна? Гэта гучка? А, блин. Ладно, забираю свои слова на кон сур'ёзная анімацыя. Вось, і Warsong жадае аб'яднацца з Frostwolf'амі для, вось, якраз такі вайны супраць людзей. Каркасу воўка. Гіганцкі воўк, такое адчуванне, быццам бы хтось на ім ездзіў. Хтосьці ёсць у яго? A rag used for cleaning weapons. A bit damp. Что такое? This seems to make sparks. О, запальничка.
Чудовно. That wolf is huge. I'm not putting my hand in that. Так. Опа. Одинокий орк змагається з Вендіго. А чим я можу тобі допомогти? Типу... They're useless now. Незламані факели. It's a handy tool, but not there. Ось так? Won't do anything. Мені факел потрібен зробити. Блін. А як би мені так факел йому зробити? Мені галінка нейка... Мені потрібна нейка галінка, ось гэта... Я навіть розумію, що мені... А, почекайте, придумав. Придумав. Не, может быть, мне потрібно собрать больше предметов. Я просто думаю, что мне... Я думаю, что мне потрібно... Гэты самы, вернуться до гномов и там у палеве гэтым обгарнуть гэтую... Во, так. Не, почекайте-ка. А як мені... То бок, не, подається, я вернуться назад не могу. Так. І гэта назад мы потом поедем. Може бути, я зараз... Треба, може було бути, поспробувати зробити з тим, що є? Я ж не можу? А, ну ось зараз не працює. Хутчэй того, що мені потрібно до такого руховика і до того палива відправитися. І використати його. Оп, улетіли. Так. Вернулися. Зараз поки чел там з Віндіго змагається, ми зганяємо туди-сюди, прос частку континента. Так, де там? Ось сюди, ось сюди, ось сюди. І... ось тебе. 100% спрацює. Ну, я як ведав. І ось зараз гэта можна запаліць. Вось оно гарыць. Цудоўна. І зараз можна Віндіго дагнаць. На дон старту є зараз Реган адправляецца яшчэ 100. Дзякуй вялікі. Ты плануеш РВД так па крыху прасунуць у выніку гэта ў топ? Па сотенцы? Я ўсё яшчэ не вельмі бачу, што ў гэтай гульні было такое бы, за чаго можна яе было вось адмяніць. Я бачу, дзе яны маглі бы папарліраваць, замяніць фразы і, можа быць, гэта самае. І неяк... Ну, карцей, па мне гульня файная. І я ўсё яшчэ не вельмі разумею па тыпу канкрэтна моманта адмены яе, тыпу, што яна настолькі дрэнная была, што яе адмянілі. Яна не настолькі дрэнная была, яна скончаная гульня, па сутнасці. Ну что, Виндиго, готовы? Зараз мы ловим момент, коли это были корыстно. Оп, подпалили. No need to thank me, brother. You would have done the same. Ну, зараз разлуется. That Wendigo was my kill! How dare you interfere with a sacred hunt? You looked like you needed help. I needed nothing from you. I had the beast under control. A Wendigo was finally within my grasp. And you scared it away. Stay out of my way. Добре, ми його тільки розловили. Just no pleasing some people. Ну, а походню мог бы и не выкидывать.
Добра, карацей, мы ему дапамаглі. Ён паляваў на Віндзіга, і мы насамрэч перашкодзілі яго паляванню. Damn, I look good. Ты чаго? Язык прилепіўся. Добра. Так, калі тут вода, я I не don't ведаю. want to stick that there. Я нават не упэўнены. Так, это выводит наружу. Управа. А, ну и вось он, ваяра вось это. Зламаная зброя. Looks like he took a serious beating. I'll let him fix them. You get away from me. I lost my wolf in that fight only to have you deprive me of my kill. Now I must set this foolish trap and try to lure the beast back out into the open. My mistake. I thought your life was more important. My life? Are you saying I wouldn't have beaten the beast on my own? Nazgrel, save your pride for the hunt. Stranger, come inside. We have important business to discuss. Окей. What is your name, stranger? I am called Thrall. To which clan do you belong? None. Of which I am certain. I am Drixar, shaman of the Frostwolf clan. Your coming may have been foretold in a vision. Some months ago, deep within a trance, I beheld a powerful warlord veiled in the rags of slavery. This mighty orc had escaped from a distant land to lead our clan to its destiny. How are you to know if I am the one in this vision? There is only one way to be sure. The Frostdwarf clan has not had a true leader since the death of our great chieftain Durotan. Only the one who can reclaim his mighty axe may don the mantle of chieftain. In my vision, the warlord was not only a great fighter and strong leader, but a master of magic as well. If you are the one destined to lead, I will train you in the ways of magic myself. Mastery, of course, is completely up to you. Have there been others who have sought the axe? Oh, yes. But none of them proved worthy of the task. If I agree to find this axe, where do I begin? To complete this task, you must detach yourself from all that has become familiar. Place all of your possessions in this. Go now. If you are truly destined to lead our clan, you will return with the Axe of Durotan. If not, you needn't return at all. Ну, яны неяк знаёмы, імёны знаёмыя, але я не памятаю адкуль, можа ты маеш рацыю, што Драктар там таксама быў. Але, ну, можа быць, зноў жа, гэта гульня стала прататыпам для ўсяго гэтага, так што, я думаю, імёны і персанажы былі проста ўзяты і перавыкарыстаны. Ты удалыя, скажем так, якія спадабаліся ўнутры Бліззарда. Гэта самае, асноўныя Заргіл, ёсць Белгун, і, карацей, гэта старэйшыны клана. Справа ў тым, што іх не было лідара, яны толькі старэйшыны ёсць, лідара не было ўжо даволі доўгі час пасля смерці Дуратана. Вось, і каб стаць лідарам, але ў іх ёсць ну, Драктар, падаецца, бачыў, ну, ён бачыў, яго было прадбачанне наконт, што прыйдзе лідар, вось. І ён шукае, ну, па тыпу, ён вельмі нагадвае таго, што каго ён бачыў у сваім прадбачанні, але ён не ўпэўнены. І каб упэўніць яго, ён павінен здабыць сякеру Дуратана, то бок мінулага лідара. Вось, і яшчэ мы там аддалі ім усё, што... А, ну мы аддалі гэтую самую тканіну. Вось. Ён павінен аддаць, здабыць сякеру Дуратана, і таксама ён сказаў, што іх лідар, наколькі, ну, яго прадбачанні, валодаў магіяй добра. Вось, а мы магіяй не валодаем. Ну, ён можа азы нам базавыя, як бы, навыкі даць, але вось майстрам магіі станем ужо, як бы, гэта нам патрэбна будзе даказаць, што мы можам валодаць добра магіяй.
Ось, ну, ён толькі дасць навучанне. Ну добра, я насамрэч скажу ўсё яшчэ. Упэўнены, я разумею, у прынцыпе, ну ладно, Blizzard просто такімі раней былі, зараз Blizzard не такія далёка. І такую гульню бы яны лёгка бы пропусцілі па з бягучымі праверкамі, таму што гульня, па сутнасці, гатовая. Яна ў добрым стане. Так, наколькі я ведаю, яна трошкі, ну, яе дапрацоўвалі под, ну, то бок, тое, што мы бачым, гэта можа быць яшчэ фанаты нешта дапрацавалі, але вядома, што анімацыі нікуды не падзеліся, дыялогі з галавы не ўзятыя. То бок, ну, вось яна, па сутнасці, гатовая гульня, у якой можа быць нешта, можна было бы яшчэ цыкл нейкія распрацоўкі запусціць і выправіць некаторыя, напрыклад, сцэны і зрабіць яе, ну, там, змяніць не тэмп, альбо накіраванне гульні. У любым выпадку, гэта, як бы, гісторыя яны закінулі і проста паказалі нам трал адразу ў трэцім Варкрафце. І ў прынцыпе проста персонаж як бы ўзяты, просто што развілі яго адразу з моманту, калі ён ужо з'яўляецца лідарам клана, і развіваць як бы гісторыю яго далей. Вось. На гэтым я, на жаль, буду скончваць, таму што мне патрэбна ўжо ісці працаваць. Файная гульня. Я шчаслівы, што ўсё ж такі яна запусцілася. Я так радаваўся, што яна запусцілася. Я вельмі мяне бянтэжыла, што па тыпу гульня прасоўваецца, ідзе ў лідары, а я не магу яе хутчэй ўсё пагуляць. Вось, таму што мне тэхнічна не атрымліваецца. І ўсё ж такі нарэшце атрымалася файна. Давайте упэўнімся, што ў нас будзе захаванне. Вось, я зраблю яшчэ адно. Рэльеф 1. Не перазапісаць. Давайте на новы слот. Вось. Файная гульня, файна зроблена, нягледзячы на тое, што яна так і не выйшла, гэта гульня, якой ніколі не было. І гэта быў бы вельмі файны квест, з вельмі якаснай анімацыяй і, в прынцыпе, даволі цікавы. Вось. Я пагляджу зараз, хто у нас чым займаецца. Зноў я нікога... Нешта на гэтым тыдні я нікога не бачу, калі я скончу. Нешта прям дзіўна. Вось. Ну ладно, у прынцыпе, лета людзей, у прынцыпе, менш, людзі раз'язджаюцца па адпусках, так што, у прынцыпе, справядліва. Нічога, гэта... Зіма настане, усе будуць зноў на сваіх месцах сядзець па дамах. Вось. Вам я жадаю добрага дня, жадаю вам добра адпачыць, калі вы адпачываеце. Сёння пятніца, таму добра вам ужо вось выходныя вось наперадзе. Вось, хто працуе сёння, працуйце далей, як я будзем разам працаваць. Хто адпачывае, адпачываеце, і мы ўжо амаль дабраліся да канца тыдня. Да пабачэння вам, і мы пабачымся з вамі ў панядзелак. І нейкіх дадатковых стрымоў я не чакаю на выходных, таму што і так заняты буду. Але пабачымся ў панядзелак, будзем праходзіць далей за альтерс. Нашы альтары ўсё яшчэ гэта самае шукаюць спосаб, як пераехаць праз раку лавы на не вельмі небяспечнай планеце. Добренька, пабачымся з вамі заўтра. Добрага вам дня.